Прывітанне, мои шаноўныя, спадзяюся мяне чуваць. Адзінае толькі я зараз яшчэ знайду трансляцыю на усялякі выпадак на сваім канале, каб пабачыць ідзе гук і гэтак далей. Бо сёння трошкі незвычайна у нас умовы, да нас далучыцца трохі пазней ВРВ, а я пачаў трансляцыю не праз АБС-ку, а праз YouTube Studio. Таму хвіліначку, літаральна. О, ось я знайшов, усе працює. О, ось я знайшов, усе працює. Я спадзяюся, ви так само чулі мой голос. Падвойны, так бы мовіць, а гэта азначае, што ўсё, мы можам пачынаць. Вось так я хацеў бы яшчэ дадаць. Пракантралюю толькі ўзровень гука, хіба што занадта, ну, не, нармалёва мне падаецца, няхай будзе. Вось, і такім чынам, гэта мы адкрылі, і мы сёння пачынаем. З чаго мы пачынаем? Як заўсёды мы пачнем проста з дымадзоркі. Так, як заўсёды на гэтых танках. Вось, але, потым далучыцца ўжо РВ, і там пойдзе нейкая размова, спрачэнні і гэтак далей, я на гэта спадзяюся. Вось, яшчэ хвіліначку, закрыю дзверы толькі. Ну што, мне падаецца, трэба пачынаць. Так. Бачу, што зялёная гарыць, гэта азначае, што мы тут на месцы. Як заўсёды, мы разміначна пойдзем з арты, на якой мы сёння будзем гуляць асноўную частку часу. Вось, гэта толькі для таго, каб падтрымліваць размову разам з ВРВ. Ну, конечно, калі ім далучыцца. Аб гэтым размова. Ну, як заўсёды, вельмі доўга ў бой пускае, але можа гэта з-за таго, што раніца? Ці нешта падобнае, хто я ведае. Апошні раз, дарэчы, мы даволі няблага так пафармілі. Бачыце, мне 5 мільёнаў 900. О, добрая мапа. Тут мы можам дапамагчы нашым. Поедзем, станем у хмузы на алеі. Алея, а як? Чакай, алея, гэта ж масла. На зялёнцы, карці. Будзем на зялёнцы стаяць. Трэба не прызвычаецца, што гэта ж іншае слова. Дзіўны хлопча нейкі. Яшчэ адзін. О, ялку засвяцілі, а як добра, вось гэта добра. Ну што, маленечко, трэба ў ангар ісці. Так, чакай, куды ты? Спадзяюся, там нешта нарабіў ёй усё ж такі. Станік даў бы. Давайте адразу гэты кут, слухайце. Тут мяне ніхто не ўбачыць з сярэдзіны. Будзем доўга страляць і порціць нервы ўсім. О. І кары яшчэ тут. Ой, якая прыгажосць. Стой, зводжуся, не рыпайся. О боже, ну што гэта за раскид такі?
Так, тут будзе на зелені, калі што ён. Я маю на ўвазе варожу ELC. Яшчэ 19 секунд, гэта даволі шмат, занадта шмат. Слухайте, сапраўды нашы кепска адкідваюць. Елка робіць добрыя рэчы, вельмі добрыя. А гэны не хочуць свае гуляць. ПТшкі нашыя маю на ўвазе. Выскаў, уехаў у левы бок, а не ў правы. Гляньце, нашу ЛТХ ўжо амаль што знялі. Чвэрць засталася ХП. А гэтыя, бля, ай, як нам не пашанцавала з ПТ. Сука, ну ты паглядзі, што гэта робіцца, ну. Ён шотны застаўся. Блядь, 4 танкі не адкідалі две ЛТ нармалёва. А вот одной нармалёвы не адкідалі, давайте шчыра казаць. Недзе тут павінен быць ELC. Мы яго зачакаем трошкі. Ну і ўсё. Ён быў тут, ён зрабіў кепскі крок. Ну, на гэтым усё. Калі Ксор не зробіць нармалёвых рэчаў, каб паехаць сюды, вось сюды, у гэтую яміну, ён павінен тут быць, то мы прайгралі. Хутчэй за ўсё. Мінус Ксор. Яшчэ можа ўдасць яго засвяціць, калі ў яго стаяць там нармалёвае абсталяванне. То ён яго тут засвяціць павінен. Крацей. Лепш сюды ўжо працаваць. Мне падаецца, там усё роўна я нічога не зраблю. Не едь. На 375, боже мой. Стой на месте, не шевелися. А вот тебе 400. Поехали штурмом, минус 2 танки одразу. Де-то я маю на увазі ось гэта. Тут було 4, я не стали на гори. Їм конець тут. А тут буде стоять. Кудись їздить сюди уперед, і він не отдупляє, що він його не убачить так. Это говно еще и трапило. На 400, блять. КПЗ тобі уперед треба проїхати, видиш? КПЗ просто треба заплющить в очі і їхати уперед. А ён едзе ўзад. Угу. Ну так, а DLC ты так захаваешься, конечно.
Все, Т-30 мінус, гэта мінус. Гэтыя сталі на лініі. Тое, што трэба, малайцы, хлопцы. Ніхто з вас нават не разумее, як гуляць супраць ЛТ, калі ты не ЛТ на гэтай мапе. Мне все ж таки падаецца, ён тут будзе недзе. Бо ім свеціць, гэта азначае, што плюс, мінус. О, яшчэ 460. Трошки настраляў, слухайте, 1200. Нормального так. У моім випадку. Што, ляціць? Не ляціць нічога. Падалося. А вось ЛТшка. 7 секундаў. Ну і добре, можна подихати. Давай уже стріляй, чого чекаємо. Нічто чекаємо. Выехался, молодец. Наши АПТ, конечно, конченые. Что не трапили в его, отдали свою ЛС и просто злили таким чином зеленку. Ну, нават ёсць яшчэ адзін страл, я не памятаю, што трапіў. Ну, добра, калі так, слухайце. А другі па пашкоджанням. Што? Што гэта за каманда? Ёп вашу мать, ты паглядзі на гэтага ёлупня. І на гэтага. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Хлопцы, ну як так гуляць можна? Ну разве ж гэта гульня? Арта другое место заняла по пошкодженням. Ёлопала. Каблас распорезал, господи. Купите руки новые, а? Те хотя бы мозгов свиных. Не тое, каб гэтая мапа мне падыходзіла, асабліва ў штурме. А як тут, што тут? Мне падабаецца, калі што вось адсюль гуляць, але трэба тут так вельмі акуратна стаць. Прама каб ты ўсіх бачыў, цябе ніхто. Ось тут ось я ніяк стаяў, мне ўдалося нармалёва так пакідаць. Але даўно гэта было, магчыма, ўжо мета нават змянілася. Так, вось тут і вось тут. Вось я памятаю, што з-за гэтага камня выстаўляліся хлопцы, я там ім добра накідаў у барты ці ў галову ўжо. Так, ТВП. ТВП тут добра. Нешта наши хлопцы мне не падабаецца, як раз'ехаліся. Тут трапляю яго, трапляю. Давай яшчэ раз выходь. 110. О, Рене Широнто, ты мой клієнт. Ты мой добрый клієнт, тому що ти вийшов. Ой, да ще як вийшов. Ой, хлопці, молодці. Так і треба. Так і треба, ось так і стоїть. Добре, у нас Т-95, і як ПЗС-100 їде. І Маус хіба що там яшчэ перший. Вельмі добре атрымліваецца пакуль што. Зараз толькі чакай, мне трэба раз у 30 секунд стрэліць,
Один. На. Ёсць контакт. 376. На жаль, што гуслю не зняў, але траплянне было вельмі добрае. А хто тут у нас пад'ехаў так? А, гэта Маус перавальваецца. Ну, не гэтага я чакаў, калі што. Што яны будуць падціскаць тут, але 12, не, зараз будзе сюда ўжо хавацца за гэта. Таму. Ой, о, паглядзі. Ось так вось. А ну стой, Паттон. Ты, хлопче, давай я тебе. Не трапіў, пералёт. Ну нічого. Так, тут все ж таки зрозуміло. Т-95 едзе, йому зараз напіхає трохи у сраку. О, ось так. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І тікає. Тікай. А, 240, добре. Посрацца. На жаль, ён аптеку ўжо кадашнуў. Таму гэты урон пайшоў не мне у залік, але гэта лепшым нічога. 30, гэта добра. Ой, Паттон стаіць. Ой, слухайце, хлопцы, вы абіраеце такія добрыя пазіцыі? Ой, гэта яшчэ, ага. Так, гэта высоўваецца. 2, 1, ай-яй-яй-яй-яй. Чакай, ну ты, канешне... А чаму мне такі раскід вялікі, слухайце, не разумею. Я ж недалёка стою тут. Давайте-ка мы подъедем трошки ближе. Фош у нас нешта задумаўся, мне падаецца. Паттон, стой. Так, едем уперед, едем. «50-100 отлетел». А отлетел просто у касания. Мойсхен, бляха-муха. Вы поглядите на это. Мойсхен стоит на базе. Але ж тебе повинно быть соромно. Повинно быть соромно, Мойсхен, что ты там стоишь просто. Так, ну хіба что отсюда я буду бачить усіх. Ой, Т-30, вельми добре. Зараз, хлопці, ми вам допоможемо тут. Ну давайте, кого-нибудь засветите уже. Фош. Ёсть траплянне. Мне не подобаецца, што Т-30 до меня доехал, амаль што. Ён тут за каменем, добра. Ваффентрагер не доживе, пакуль я кадашнуся. Хіба што 13 секунд, і ён будзе цікаць. 8-7. Ой, мне падаецца, ён адсюль выйдзе зноўку.
На табе яшчэ. Зноўку ён кадэшнуў. Як ПЗ-100, ну, дапамагаць будзеш ці не? Дзе ты там? А, ён назад адкатвае. Сцыкло браніраванае. Ой-ой-ой-ой, не падстаўляйся, не-не. 12 секундаў, ён ужо адсвеціцца хіба што. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ёсць, яшчэ 300, добра. Няблага ляціць уже, слухайце, 2000 шкоды. 870 по этому, по стану. Ой-ой-ой, ТВП. ТВП, а мне не трэба тут стаяць, калі ТВП тут едзе. Четыре, 3, 2, 1. 270. Ну ён шотны, хлопцы, шотны. Чакай, ты яшчэ 351 хп. Там яны з ягай павінны разбірацца ўжо самі. Так, а мы тут. Все ж таки лепей будзе тут у грыля трапіць. 5, 4, 3. Бляха-муха. И только оглушение 15. Ай, нават оглушення нема, у меня ж кончилися фугасы. Засталіся толькі тыя, которые наносят великую шкоду. Ну куди ти їдеш? Ну куди ти їдеш? Об'єкт. Яшчэ дожить повинен. А не, Бош 155 приехал. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. У левый бок. Просто-напросто у левый бок. Тікає. Зараз би подійшла вельми добра мелодія з Бенні Хіла. Є, атрымалася нешта нават. Добра. Ну што ж, першая перамога, першы ікс пайшоў. Учора зрабіў майстар, ці сёння атрымаецца майстра яшчэ атрымаць? Было б няблага. Так, Т-57. Так, а была турбина, я поехал налево, по першей линии. А тут треба неяк схитрить, ведаете? А давайте поедем прямо. Вот в эту позицию станем. Попробуем мне что с ей сделать. Что, коли нам удастся и налево, и в центр пострелять, и по ПТшках, ось туды. Ну, конечно, это при умовах, коли только будут помыляться все это супротивники. Алеш. Что, коли так?
Паскуда. Колькі тут ты глядзіш, а? Сюды пераедзем, да халеры іх танкаў тут паехала на гэты фланг. Да і у нас немало, калі што. Ляшу і... Ось тут яны стаяць. У нас шах-куцюр толькі на гэтым фланзе. Гэта кепска, калі што. Эй, голову поверни. Так, выходзіць, правяраць гэта сваім ілбом. Гэта, канешне, не вельмі разумна. Давай, переезжай. Тут уже нема нікого, я поехал куды-небудзь. Давай. Ой, добре, ой, добре, ой-ой-ой-ой. Полетело, 2 снаряда в уголе не полетело. Так. А тут хіба что меня чакае, йох. Так, ну-ка поглядим. Мне это 30. Хе-хе-хе. Ну няўжо, ні шарф-куцюр, ні леапард ніхто больш не даў. На жаль, на жаль, на жаль. І у мяне, конечно, снаряды ляцяць, абы куды, абы куды. О, гэтая вышка перашкаджае трошки. Та ідзі ты. Добре, 2 залетело. А дзе ён тут чакае? А, тут. Не, трэба перакінуць апошні гэты і потым пайсці на кумулі. Хіба што трэба падціскаць ужо у іх на левым фланзе. А, тут дзіркі. Бачите, тут дзіркі, я вже трошки, видається, так спужався, м'яко кажучи. Магчыма, толькі адным трапіў, але гэта толькі магчыма. Тут унізе нема, толькі ўверсе. Добра. 5, 4, 3, 2, 1. Ну, няблага. Палова гэтага барабану няблага пайшло.
Так, яны заціснутыя, мне падаецца. Ну ты едзеш, конечно, і лбом сваім тут, гандлюючы. Так бы мовіць, бясплатна. Што, не засвецяцца яны? Фаза, ТП. Ой-ой-ой-ой. Настолькі пікселі ўжо. Дзякуй Богу, гэта мой засвет, але... Что это такое? Кто-то меня светит. Ага. Это двое тут. Там кобра еще. Наш ТС-60 хіба что подохне. Так, 2684. Панцер выставляется. Там, конечно, докладнее меня стреляли. Ну, поглядел ты. Ну ты ж разумееш, што ты шотны, і гэта толькі пытанне часу, калі ты падставішся ці не. ТС-60, як ти там? Малайчина. Стандарт Б, стандарт Б. Так. 121, ты мне потребен, коли что? Тупоголовая. Мы затащили гэты бой. І зноў мы на Т-57 зрабілі добры бой, як і учора. Падабаечкі, падпісачкі, калі ласачка ад вас.
Няблага атрымалася, перахітрылі пражэта, перахітрылі дваіх адразу з барабану. О, няблага. Я сабой задаволены. Першая ступень, калі што. Учора за 5800 далі майстра, але было 4 фрагі толькі. Ну, ось так ось бывае. І такое ствараецца на маім канале таксама і здараецца. Эй, націснуўшы ж. Что тут у нас? Ставь всех мызак и так далей. Это все про меня. Карацей, але ваши гэтыя першае паляпшэнне. Гэта у нас раштунак. Не, раштунак я не змяняю. Добра. D57 бой, ён заслугоўвае, каб яго выкласці асобным боем на канале. Так что чакайце, хуценька з'явіцца. Так, а мы тым часам будзем працягваць. Эй, знікні. Вось, а мы тым часам працягваем. У нас наступных гэта AMX. На ім таксама мы ўжо атрымлівалі майстра, і даволі лёгка было. Менш за 3000 шкоды, калі што, але танк не благім, слухайце, мне падабаецца. Калі цябе не кідае да дзясятак, да дзевятак, прабачце, то ўсё можна зрабіць на лепшым чынам, таму што брані трошкі маецца, і у гэтыя куты вертыкальнай наводкі, КВНы, яны нармалёвыя. То бок можна так выставіцца, каб гэтыя капелюшы на тваёй вежы, на танку, не на вежы, на танку, яны не былі бачныя, іх цяжка было даволі выцаліць. Вось, і таму можна зрабіць бой, а пры гэтым усім шкода 300, адзіная толькі трапнасць стрэлу, яна гаўняная, і мапа гаўна, калі што. Бля, для гэтага танку гэтая мапа, гэта гаўно. Мы супраць 8, не, яны ў большасці сваёй мяне прабіваюць, асабліва тыгр другім. А я тыгра, калі што, прабіваю толькі у некаторыя зоны. КВ-4 таксама у некаторыя зоны. 2 перша, з перша, супер перша. Віпера. Ай, гэта наш склад, што я зроблю? ТС-54, 252. Все гэта праблемы для мяне. СТА перш таксама можа быць праблемы, больш-менш. Black Prince не. Карацей. Вось бачыце, якія два капелюшы, дзве цыцкі. Інакш не скажу, слухайце. Яны сапраўды выглядаюць і адчуваюцца як цыцкі. Вось так вось можна выставіцца. І паспрабаваць все ж таки. Ух, як праляцеў. Брасик будзе свяціць. Першага у галаву не прабіваю, канешне ж. І не паляцела. О! І не паляцела зноўку. Ну і даволі шмат брані, бачыце, яны ў гару занялі ўжо. Ты на мяне глядзіш ці не? Не на мяне. Больш салодзенькая там ёсць. І так, да. Тут КВ-3 ёсць, хаця б каму-небудзь шкоду нанесці, бо гэтыя выставіліся так, што і не трапяць. Ой-ой-ой-ой-ой. Что-то у мяне залагала, я нават і не трапіў, і не... Карацей, і не звёўшся нормально. Боже. І как кончено, што дзеецца? Ці гэта у галаву табе? Хяць, яна зноўку ляціць у камень, да што такое? А вось бачыце трапнасць якая? Трапнасць гаўняная. Страшна гаўняная. Яно просто не ляціць увогуле ў цэнтр тут. Калі я на адлегласці кідаю. О, першы раз. На жаль, ПТ, але не трапная зусім.
Так, а вы, хлопцы, як тут? Подставляетесь? Не подставляются яны. О! Чарапаху пачалі разбираць, там шкоду нанеслі ёй. О, гэта памылка, хлопча. Трапляй, ну калі ласачка, ну гэта ж залежыць. Ну паглядзі, як залежыць ад гэтага. Давай, ты моцны, ты можаш падставіцца. Давай, 54. Нашыя ваду парвалі, гэта вельмі добра. Нашыя ваду праехалі. Я тебе убачыць, не? Чарапаха, конечно, гэта найбольшая небяспека. Давай, хлопче, подставься. Я не все зразумеў. Хлопец малайчынен. Добра ведае свой танк. На жаль, я ніводнага разу яго не трапіў. Гэта крыўдна трошечки. Так, недзе тут він павінен падставіцца, но... О, ёсць траплянне, там піксель. Ну, не піксель, там зона невялічкая, але трапілі. Ён скрыўся. Забралі чарапаху, забралі чарапаху. Вельмі добра, вельмі добра. А не, вось гэта не добра. Вось гэта не добра. І у нас ваду адабралі. У нас ваду адабралі. І ён трапіў у цыцку. Ён трапіў у цыцку і ўсё. Зараз будуць мяне проста. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, конечно, конечно. Бляха-муха, не хапіла горизонтальных кутоў. Ну як? Не хапіла горизонтальных кутоў, ну вы уяўляеце сабе гэта? Дакладна, аднаго там паўтары. Але ж крыўдна, але ж крыўдна. Як наши аддалі воду? Як? Курва, якія дрібныя там былі. І гэта, якія паджаліся там таксама ушцы, усе аддаліся. Не, калі ў камандзе стада ёсць неразумная, як гэта кажуць, калектыўная, падсвядомая, во. Яны не карыстаюцца свядомасцю, толькі падсвядомасцю сваёй. Крыўдна трошки, але хуй па іх. Мы ўсё роўна пераможам. Ну давай, CS, это ж десятка. Павінна ж быць нармалёвая каманда для цябе.
Ой, бля, мапа. Ды пры штурме яшчэ. Ой-ой-ой-ой. Ну не. Ведаеце, я поехал на правый фланг. Я не хочу... Ой, я не хочу гулять вось тут, на гэтай пазіцыі. Ад галавы гэтага далей, бо танк у мяне не браніраваны ўвогуле. Я трошки маю у вежы, але не. А вось туды будзе лепей. Мне падаецца так. І паспрабуем так зрабіць. На жаль, у мяне агляду толькі можа не хапіць, каб гуляць там. Бо агляд там можа вырашыць. Патша, ты зрабіў хуйню, ведаеш? Гэта недарэчна тое, што ты робіш. Ты перашкаджаеш і сабе, і мне. Такім чынам. Толькі прама можна ўваходзіць сюды. Толькі прама, ніякіх наіскасок. Нейкі роскіт у мяне быў занадта вялікі. Глянь ты, як адчуў. Ці мяне хтосьці бачыць? Трэба будзе асвяціцца зараз. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Трапнасць, не падводзь. Добра. Т-49 вельмі добра стаў. Ну ляці, ну набой, ну снарад. Чаму ты не ляціш? А дзе ты там? Эй, хлопче. 700. Ха. Нормалёва. Ну, на гэтым танку то ляціць, то не ляціць, шчыра кажучы. 430, неблага альфа. Рикошет. Ой, не, мне падаецца, гэта кепская ідэя. Ён мяне не бачыць. Пры гэтым падстаўляецца. Дзіўна гуляе гэтая ПТшка. Три, два, ой-ой-ой, стой. Івены хлопец. На табе нахуй зламаў. Не ведаю толькі на што, я не хацеў. Але зламаў, дык зламаў, добра. Колькі не ляціць, слухайце, палова снарядаў просто не залетаем. Ну, і куды? Ты увесь зялёны, куды цябе не залетела? Ой, блядь, зачараваная, сука. Нарэшце, 1 з 4, як гэта? Дзякуй Богу, што рандом ён такі. Ён трошки даруе, але потым усё на гэтым. Не, треба было ў борт кидаць.
Мне хопить снарядом, тут я шмаляю направо и налево. Не пробил. Снова не пробил. Нарешті. Так, 8 голди, 10 гэтых. 10 звычайных ББ. Так. Ну-ка. СТРВ мы засвятили, але 140 повинен его забирать. Ну давайте-ка мы проедем на ББХи. А там цент, СТРВ. И цента мы так само заберем. Не пробивает, и глядишь на его. Эх ты, шарфутер. 6200. Не блага. Яшчэ один бой можно выкласть особно. Подобайки, подписки. Все хваляется. І нават яшчэ асабістую задачу выканалі. Ай, прыемна. Ай-яй-яй. Я собою ганаруся. Что ты? Так, можна трошки прокачаць. Слухайце, ды гэта апошні ўзровень. Ай-яй-яй. Так, чакайце. Навядзенне. Да хуткасці навядзення. Ці... Ага. Зведзенне ці магутнасць рухавіка. Ну, мне падаецца ўсё ж такі зведзенне. Дакладнасць стрэлу, яна мною больше хваляецца. А што гэта азначае? Прывітанне, Вэрва, прывітанне. Вельмі рады, што ты тут. Чакай хвіліначку. Чакай, я тут скончваю ўжо па іксах гэтых і зараз перасаджваюся ўжо на арту, і мы з тобой пачнем. Так, неблагі бой, дарэчы, вось уже другі бой. За сённяшні дзень я буду выкладаць асобным відэа на канал. Так, крацей, ты ж у Discord, так, збіраўся набіраць, то давай так і зробім. Зараз я тут яшчэ гэта заберу. Гэта закрываем. Вяртаемся ў гараж. Потому что у меня что засталось? У меня застался только 1х, як бачиш на Удесе. Вось. И, соответственно, далее пойдем на арту, ды параллельно будем с тобой размаўляць. Так, трэба Discord запустить. Я его забылся запустить одразу. Давай, калі можешь, то набирай. Вітаю тебе, дороженьки. Все, привітанки. Супер. Тебе добре чуваць.
Так, зараз я толькі ўжо... Хіба што музыку адключам, праўда? Я спадзяюся, што мяне сапраўды вельмі добра чуваць. Давай мы зараз так я пабалакаю там што-небудзь у воздух. Ну-ну. Так, а я Да, прагляжу ўсё, гэта, я пераправерыў, ўсё працуе. Ну што, вельмі цікава. Мне атрымалася праглядзець всю гісторыю паветрана-дэсантных войскаў за ну, ни много ни мало за апошнія 100 з чымсьці гадоў. Халера 110. тебе бяры, то бок гэта з сярэдзіны 19 стагоддзя, так? Ну, не з сярэдзіны 19 стагоддзя, гэта вось з пачатку 20-го. То есть, ну, там 100 гадоў, шчыра кажучы, амаль што прайшло. Ну, именно войскі, як сам па сабе род войск, гэта ў нас пачатак 1918 года, конец 1917, гэта у нас амерыканская першая воздушна-дэсантная дывізія. А шчыра кажучы, просто пехотная дывізія, але прыдумалі, што некалькі з яе батальёнаў будуць выкідваць па-за нямецкія пазіцыі каля горада Мэц. Гэта зараз таксама ў Нямецчыне. Але вайна скончылася хутчэй, чым паспелі гэта ўсё прыгатовіць, і як бы, ну, адклалася на потым. Хаця гэта засталося ў тэорыі толькі, так? Ну, не, гэта прям быў план, прям пачалі гатавацца, да? Не, то, што гатавацца пачалі, там план трэніровак і так далей, але ў баі не выкарыстоўвалі. Не, ў баі не выкарыстоўвалі. За кошт гэтага італьянцы перахапілі ініцыятыву. Ім гэта спадабалася. Да, ім спадабалася пиздец, таму што яны закідвалі дыверсантаў за аўстрыйскую лінію фронту ў Першую міровую вайну, але гэта ўсё ж такі, ну, не паветрана-дэсантныя войскі, гэта канцэпт аэрамабільнай пераброскі. То есть трэба будзе вызначыць два вельмі важных тэрміна. Ну што, я лічу, мы можам пакрыху пачынаць? Так, конечно. Поехали. Ну что, 220-280 годы нашей эры. Здагадайся, куды мы едем, куды мы перамяшчаемся. Ну, гэта будзе ці то Грэцыя, ці то Рым. Ніхуя. Мы едем у усходні Кітай і такое царство усходняе Хань. Гэта у нас та самая эпоха Троецарствия, і там прыдумалі, канешне, не паветрана-дэсантныя войскі, а там прыдумалі такую штуку, што можна перадаваць сігналы арміі з дапамогай аэрастатаў. Чакай, у іх разве ж былі аэрастаты, ці то былі гэтыя? Ну, максімальна прымітыўныя аэрастатыкі. Там просто, ну, вось гэта свечка, і вось тое, што зараз там па заканчэнні школы запускаюць. Ліхтары гэтыя яны, так. Ну, тыпа таго. Ось хлопчыкі прыдумалі гэту тэму з ліхтарамі, яны такі чык, запускаем туда-сюда, там паўкі ідуць налево, сланы ідуць направо. Ну, слухай, дык гэта атрымліваецца, ведаеш, якая цікавостка? Тое, што першы паветраны шар прыдумляў не еўрапеец. Канцэпт не зусім. То есть кітайцы, яны гэта ўсё там у іх было як бы на ўзроўні ідэі, але яны не зрабілі той самы крок, што, бляха, надо туды пасадзіць кагосьці, чтоб ён, як то кажуць, у падазрыцельную трубу наблюдаў. Ну, думка не дайшла да гэтага. Чакай, зноўку, я памятаю, у мяне была энцыклапедыя па самалётах, мне падарваў яе сябар, і там пра ўзгадкі, як чалавек засвойваў паветра, там адное было, што ў Кітаі, ужо не скажу табе дат, бо не памятаю, выкарыстоўвалі гэты змеі, на якіх яны проста забаўляліся, шаплялі чалавека і такім чынам выведку рабілі. Ну, таксама магло быць, таму што, ну, але ж змей, у ім фішка якая, што яго вельмі складана кудысьці на адным месцы закрапіць. Там ці патрэбны вельмі моцны поток
Паветра, але іх рабілі Паветра, вялікімі. Там. альбо там, ну, у вас збіраецца група з некалькі чалавек спартыўная, і вы, ну, вельмі хутка бяжыце супраць паветра. Там Было вельмі складана. Там коні чаплялі, я памятаю. Там было на малюнку, Ну, што коні цягнулі да. спачатку, а сам змей, ён быў такі, ну, 4-5 метраў, то бок чалавек там сапраўды займаў толькі, ну, адсоткаў 30, не больш плошчы, каб разумею. Ну, і таксама там вельмі складана штосьці паглядзець, таму што гэта штука, ну, не заўсёды стабільная, і Зусім як бы нестабільна. І вельмі складана глядзець у якую-небудзь одну сторону, каб усталяваць там, ну, як гэта правильно сказаць, перыметр альбо зону, за якой чалавек пастаянна наблюдае. То есть яна херня движется. Она рухаецца, і закон гэтага, ну, эпізадычныя якія-то моменты можна паглядзець, але як такое вось 100% сродак выведкі, гэта ўжо пазней. Французы зробяць сваё слово. Ну, Кітай мы ўзгадалі, зараз мы поедзем з табой у Польшу, але недалёка. Да, 1241 год, то есть амаль што 1000 гадоў прайшло. І у нас першы аэрастат з'яўляецца ў Еўропе на 9 красавік. Апраль гэта у нас красавік, так? Так, красавіка. Вось. 9 красавіка, 9 красавік, 9 число, на мой дзень народжання. Бітва польскіх войскаў з манголамі, і манголы, яны ўжо вельмі доўгі час акупоўвалі Кітай, і таксама перанялі гэту тэхналогію з управленнем арміі з дапамогай аэрастатаў. І вось яны выкарыстоўвалі ось такую штуку падчас бітвы пры Легніцы. Это у нас 1241 год. То есть першы раз аэрастат з'явіўся ў Еўропе. Ніхто ніхера не поняў, навошта яно было, ну, как бы... После гэтага і знікла. Ну, дакладна. Таму што еўрапейцам было, ну, вельмі зручна карыстацца сваімі баннерамі, сцягамі. Ну, нахера штосьці яшчэ ў воздух запускаць. Гэта ўсё ж такі складаней. Да, гэта яшчэ надо разумець, гэта нейкая магія, а тут як бы мужчына з адным сцягам, мужчына з другім сцягам, как бы налево, направо, ну, функцыі таксама такія ж самыя выкарыстаюцца, і як бы еўрапейцаў не зацікавіла. Ну, пасля гэтага мы пераходзім уже бліж да таго, што вось больш схожа на кітайскі вось гэты праект са змеем. Мы пераходзім да Леонардо да Вінчы, да 1485 году. То есть у той час датуюцца першыя малюнкі, калі вось ён там маляваў штосьці вельмі падобнае на парашут. Але яшчэ да яго быў такой Маріано ді Якопо Таккола 1382 по 1453 год жыў такі чалавек, і ён таксама маляваў штосьці сходнае на парашут. І гэта было потым апублікавана у кніжке брытанскага даследчыка по механіке, інжынерыі і цудам тагачаснага свету. То есть 1470 году кніжка, і там ён таксама намаляваў першы ось штосьці падобнае да парашута, потом гэта ўсё дапрацаваў да Вінчы, і после да Вінчы, шчыра кажучы, амаль што, ну, 150-120, 130 год тэма з парашутамі неяк, ну, угасае. Асоба нікому не цікавіцца, і ось бо ніхто не лётаў. Харватыі. Да, ніхто не лётаў, нікому асоба, ну, не трэба. І вось мы пераходзім у Харватыю. Там харвацкі вучоны Фауст Вранчыч, ён такі выгатаўляе парашут, сам з ім прыгае, некалькі раз удачна, і апошні раз кажуць, што, ну, не вельмі удачна. І пасля гэта тэма таксама памірае. Як бы, ну,
Зрабіць Гучыць. можам, але да, але Апошні раз гучала вельмі так не вельмі ўдала. да, ну не Бо вельмі апошні. ўдала. Да. Ну, ён сам прыжок перажыў, але потым праз год помер. Ну, неяк так. Ну, тады час быў такі, яму ўжо было бліжэй да тосьці каля 60 гадоў. Бліжэй да 60. Добра, што То есть дажыў ён ужо увогуле быў- да гэтых гадоў. Да, так ён прыгаў, каб ты разумеў, вось 50... Ён прыгаў у 64 годы. Але добра, што дажыў, як кажуць, да гэтых год. Такі, ось, ну, такі вучоны. Сам сам іспытаў, не гледзячы на, ну, вельмі сталы век для таго часу. Занадта ўжо нават. Калі не Да. памыляюся, да Вінчы недалёка ад яго не дажыў да гэтага ўзросту. Ну, вось, там, да, вельмі рана памёр да Вінчы, на жаль. Так вось. Ну, паколькі такі спорт, як прыганне з тарзанкі, чы прыганне з усякіх там сабораў, калакольных вежаў, ось па тыпу як да Вінчы, як харвацкі вучоны, ну, некі цуд і безглуздзіца была для тагачаснага чалавека. Таму як бы тэма з парашутам далі вось гэтых штучных канструкцый, ну, не прадвінулася. І тэма зноўку на 160 гадоў просто вось замерзае. І мы плаўна перакатваемся да братоў Монгольфьер, і іх вось уже першы аэрастат, які яны запусцілі. Яны запусцілі і чалавека на гэтым аэрастаце, і ўсё. Тое, што кажуць, сучасная эра авіяцыі ў 1783 году пачалася. У той же час, у той же год, Луі Себастьян Ленорман, ён выгатаўляе ўжо тое, што больш схожа да сучаснага парашута. То есть уже 1783 год нас запускаюць на аэрастаце, зразу думка, як оттуда у выпадку чаго выбірацца. Хлопчыкі адкапваюць усе вось гэтыя наработкі і Вранчычай, да Вінчы, і такалы, і як бы вось мы вырабляем парашут. Французы, ну, на той час гэта адна з самых перадавых дзяржаў у сэнсе навукі, там, і тэорыі, і ўсяго, яны вось сядлаюць гэтую тэму і двигаюць дальше. А по другую сторону Атлантыкі самы любімы і самы дарагі для беларуса чалавек, адкрыткі якога мы скупаем пры першай магчымасці. Мы яго вельмі любім і шануем. Веньямін Франклін, он же Бенджамін Франклін. Картачкі, так. Да, яго вельмі карткі, адкрыткі з стагоднім юбілеем просто любіць кожны беларус. Гэту любоў не падзяліць нічым. Ну, нават жывучы ў Польшчы, сядзіш і ўсё роўна перакідваеш на гэтыя карткі. Да, нават жывучы ў Літве і пералічваючы ўсё ў евра. Ўсё роўно. Колькі ў Франкліна. Да. Вось, в 1784 годзе у лісце да аднаго з сваіх сяброў Бенджамін Франклін выдае самую цудоўную ідэю. Нам трэба 5000 аэрастатаў, вось тагачасных гэтых паветраных шароў, да? Песня Лявона Вольскага на двоих чалавек «Падымі мяне па-над зямлёю». Гэты ўсе 5000 аэрастатаў і 10 000 чалавек, яны пералятаюць праз лінію затыкнення з войскамі, садзяцца ў нейкім горадзе, акупуюць яго, адрызаюць армію там. На той час это брытанскую ад ліній снабжэння, ад саплай-лайна, і мы ўсё, выйгралі войну. Все посмотрели, сказали: Беня, ты, конечно, визионер. Это все цудоўна, грошей нема. Будем воевать пешки. Як заўсёды, як зручна. Как бы, ну вот все, 1784 год, уже как бы пора двигать.
Ну і на наступны год Жан-П'ер Франсуа Бланшар, ён успешна Паспяхова, пробуе, ну. да, паспяхова, выкарыстоўвае парашут і ўжо спускаецца з паветранага шара на зямлю. То есть першы чалавек, які ось падняўся і дэсантаваўся і 100% нармальна са сваёй мадэллю парашута, ён ось Жан-П'ер Франсуа Бланшар. Гэта 1785 год. Ну, і на гэтым гісторыя за ўсімі гэтымі прыжкамі, стрыбаннямі, з парашутам, яна амаль што на наступныя ось 100 гадоў яна закончваецца. То есть тэму Бенджаміна Франкліна вырашылі не развіваць далей, так? А вось тэмку з аэрастатамі і назіраннем, ну і таксама перадачу флажнымі сігналамі, вось гэта ўсё французы запрыкмецілі. І 26 жніўня 1794 года бітва каля мястэчка Флёрус, это у нас сучасная Бельгія, мястэчка ўсё таксама там жа, можна наведаць. Войскі першай французскай рэспублікі, гэта ўжо рэвалюцыйныя войскі, яны ў змаганні супраць Аўстрыі дамагаюцца пабеды і заўдзякі выкарыстання ось гэтага паветранага шару. То есть там з паветранага шару яны рабілі назіранне, крыху кіраванне, і вось за кошт гэтай навінкі тэхнікі знішчылі цытадэль. Яны не то што знішчылі цытадэль, яны пратрымались у абароне ад аўстрыйскай арміі і потым паспешна выцеснілі яе з поля боя. Паколькі поле боя асталося за французамі, то яны як бы лічацца пераможцамі. Ну, далей у розных бітвах дзесьці выкарыстоўвалі, дзесьці не выкарыстоўвалі, но было вось так вот эпізадычна. То есть калі дзяржава там багата, у них ёсць як бы 2 штукі, гэта ўжо моцны флот, штосьці неверагоднае, поэтому трэба ось як-небудзь выкарыстоўваць. Але вельмі сказаць, што там шырока у кожным батальёне, у кожнай там палку не было. То есть гэта вельмі такое вось армейская тэма. То есть ёсць вялікая армія, у вялікай арміі ёсць вялікае фінансаванне, і да вялікага фінансавання можа дадацца ось паветраны шарык з чалавекам, які пастаянна глядзіць у падазрыцельную трубу і маша там маленькімі сцяжкамі. Ось як бы Это звычайная ж тэма. Гэта ж заўсёды так было, што я гэта фундаментальную навуку, што перад толькі вайна, больш нічого. Ну, тут фішка ў тым, што не вельмі сильно штурхала. Таму што па логіцы вяшчэй рэчаў, ну, трэба было ўсё ж такі больш, некалькі аэрастатаў, наладжваць сігнальную сістэму, але ўсё ж такі выкарыстоўвалі, ну, там, 1, 2, 3. То есть там аэрастатны флот быў вельмі такі сабе маленькі. Ну, і вось мы ад эпохі Напалеонікі павольна двигаемся да 1907 году. У нас такі чалавек, амерыканец, Чарльз Бродвік, ён прадэманстраваў 2 вельмі ключавых дасяжнення у вобласці парашуціравання. Па-першае, ён прыгаў з паветраных шароў, а па-другое, ён слажыў свой парашут у рюкзак. Усё не проста так. Доўга вывучаў арыгамі. Да. Навучыўся. Так. І ось, як бы, тэмка стрэльнула. Як бы можна не раскладваць вось гэты парашут, як гэта рабіў там Луі Себастьян Ленорман чи Жан-П'ер Франсуа Бланшар. То есть там яно як рабілось. Ты береш ось гэты свой парашут са всеми сваімі стропамі, ён у цябе ось як куча бялізны, ось ты з ім носішся, а? Ты яго там часткова выкідваеш, ён набірае якую-небудзь паруснасць, чи ты яго раскладваеш на борце ось свого паветранага шара, ось гэтай карзінкі, кошыка, і ты там потым падаеш уніз, і яно там з дапаможай божанькі і фізікі неяк там раскрываецца, і ты збольшага не проста падаеш плашмя
у Глебу фейсом, а ну, покриху плануєш. Трохи І- м'якший. Да, трохи м'якший, ніж звичайно. І ось у 1907-му парашут догадалися скласти у бекпек, у рюкзак і з ним пригати. То оказалось геніально. Просто геніально. Потім у 1911 году Грант Мортон ён зрабіў уже першы прыжок парашутам з самалётаў братоў Райт модель Б. То есть, І туди Эра вже того, залезли. да, ось эра того, што называецца прыжкі з парашутам з авіяцыі, гэта вось пачалось у 1911 годзе. Ну, у 1911 годзе ў другой палове Глеб Евгеньевич Котельнікаў, расійскі Нават афіцер так афіцыйна. Да, так. Жыў у Мінску і Вільні. Ось так. Краці беларус. Ну, не то, что беларус, але ўсё ж таки яго бацька быў просто таким чыноўнікам, яго пераслалі на такія сярэднія рукі пасады, там Мгм. штосьці крыху ніжэй за галаву мястэчка. То есть, ну, такі ось. І ён пажыў у Мінску, у Вільні, на тэрыторыі сучаснай Украіны таксама жыў. І вось ён закончыў армію, потом пераехаў у Санкт-Петербург і там пайшоў працаваць у цырк. І ось там, да, пашоў працаваць у цырк, і ось пасля працы ў цырку, там і сумесная праца і ў тэатрах, і ў цырку. І вось там ён вырабляе ратавальны ранец для авіятараў з аўтаматычным выкідваннем парашута. То есть 27 кастрычніка. Так, пачакаем. Пасля верасня у нас што ідзе? Кастрычнік. Кастрычнік, вось, да. 27 кастрычніка ён атрымлівае патэнт на вырабку ось такіх парашутаў. Гэта ранец, і ён яшчэ аўтаматычна выкідваецца сам парашут. То есть там цепляюцца за страпу, ты сам прыгаеш, страпа выдёргівае купал, і у цябе ось парашут раскрываецца. Ось, такая ось гісторыя. Трэба адмеціць, што 3 гады таму, у 1908 годзе, нараджаецца вельмі знакаміты чалавек, і калі верыць любому расійскаму шкаляру ці проста расіяніну, які выгадаў і заброў ВДВ. Васілій Філіпавіч Маргелаў. Ну, насапраўду ён быў Маркелаў, але, ну, як у тым анекдоце пра пупу і лупу, ўсё пераблыталі і крыва запісалі букву К у партбілет, таму ён стаў Маргелам. Уже ўсё выгадалі, уже парашуты зрабілі, уже першыя прыжкі пайшлі. А вось чалавек, які гэта ўсё прыдумаў, толькі нарадзіўся. Такое Вось здараецца. вам і чытай расійскую Вікіпедыю пасля гэтага. Ну так адбываецца заўсёды. Чамусьці так адбываецца. Гэта сучаснасць, да. Іншых умоваў не маем. Да, гэта сучаснасць, да. І вось пачынаецца канфлікт, які падзяліў жыццё на до і пасля. Першы такі канфлікт, гэта у нас Першая сусветная вайна. І мы бачым, што вось тэма з аэрастатамі, з авіяцыяй у Еўропе яна вельмі папулярная, але вось да тэмы, каб давайце мы кагосьці закінем кудысьці, таксама прыходзіць, але не далей, чым на планах. Чаму? 100% працуючых парашутаў няма, самалёты больш, чым па 3-4 чалавекі пагрузіць не могуць. Пасля налётаў дырыжбобілі, цепелінаў, дырыжабля, як ты іх не назаві, на Лондон, брытанцы пасілююць супрацьпаветраную абарону. І вось адзіны сродак, з дапамогай якога можна даставіць вось, ну, неабходную колькасць людзей куды-небудзь за лінію фронта, вось гэты дырыжабль, ён, ну, не даляціць.
Яго хутчэй за ўсё ну саб'юць, гэта не запрацуе аніяк. Будзе сумна. І як бы тэмка заглохла сама сабой. І тут мы пад крыху крочым з Еўропы у Афрыку. А тачней кажучы, у нямецкую Афрыку, у калоніі каля Занзібара і сучаснай Танзаніі. Там камандуе нямецкімі войскамі такі цікавы мужчынка Пауль фон Летов Форбек. Летов, но не Егор. І вось гэты чалавек у 1914 годзе оказывается адрэзаным ад сваіх калоній, тотальная дамінацыя брытанскага флоту на моры, то есть якога-небудзь добрага саплая снабжэння няма. То есть будзеш пакутваць. І у чалавека буквально там 3-4 сотні немцаў, афіцэраў, і каля некалькі тысяч пехоты, набраных з местных жыхароў. Супраць яго брытанцы, бельгійцы, галандцы, то есть все, хто прысутнічаюць у Афрыцы на той час, яны выстаўляюць, ну, немного, не мало, ну, першы такі ось баявы кулак на 1914 год 45 тысяч чалавек. То есть, ну, некалькі сот афіцэраў, там 2700 пехоты, еще плюс-мінус там 3-4 тысячи нерегулярнай пехоты і супраць яго 45 тысяч чалавек. І ось гэта неардынарная лічнасць, асабістасць. Замест таго, каб бадацца з гэтым усім у прамых супрацьстаяннях, там гераічна гуляць у Брэсцкую крэпасць, ён дзеліць гэта ўсё на аддзельныя загоны, і гэтымі загонамі праз тропы, праз усялякія магчымыя спосабы кажуць нават, што вось ён тады выкарыстоўваў вось все гэтыя паветраныя шарыкі, маленькія цепеліны, і ён забрасвае, закідвае гэта ўсё, заводзіць у тыл англічанам, наносіць штучныя удары. Штучныя маеш на ўвазе, што адзінкавыя? Адзіночныя. Да, адзінкавыя, але вельмі такія дакладныя удары па інфраструктуры, па снабжэнню, і спроба брытанцаў уторгнуцца ў нямецкія калоніі ў Афрыкі ў 1914 годзе правальваецца. І ось разуменне. 45 тысяч і ў лепшым выпадку 1012 чалавек. І вось гэта 12 тысяч чалавек за кошт выкарыстання вось такой прадвінутай тактыцы, калі яны заходзяць у тыл, наносяць дакладныя удары па інфраструктуры, ось з'яўляюцца з ніадкуль і знікаюць у нікуда, наносячы тым самым, ну, сур'ёзныя пацеры, урон. Ну, гэта проста стопіць англічан. Там просто, ну, не ведалі, што рабіць. І ось гэты кадр. Калі набіраючы, калі губляючы людзей, але, ну, у лепшым выпадке, ось, іменно сілы з немцаў і галандцаў бураў, у яго былі 2700 чалавек. Да іх дадаваліся яшчэ каля 15 тысяч мясцовай пехоты, мясцовых жыхароў Танзаніі, і яшчэ яны потым дабіралі там рэгуляраў. І нерэгулярную пехоту, то есть яны плацілі грошы племянам. Пауль фон Летов Форбек, ён ведаў мовы мясцовых плямён, ён іх актыўна рэкрутаваў, і вось такімі вось рэйдамі, паходамі, вылазкамі па тылам брытанцаў ён, ну, стрымліваў. І па там настолькі партызаншчына была, што у ітоге у немцаў набралась усяго состава за ўвесь час. Гэта было 80 тысяч чалавек, але гэта, ну, не пастаянная групіроўка. То есть там калі 20, калі 30, ну, вось где-то так 80 тысяч чалавек прайшлі праз гэтую кампанію. І до 1918 года яны не змаглі неяк яго зламіць, нанесці яму паразку. То есть чалавек адваяваў всю першую сусветную, даў у бубен англічанам, бельгійцам, ну,
усім, да каго дацянуўся, ён даў у бубен і ні разу не прайграў. То есть ён ваўлякаў, напрыклад, у фэйкавы адступленне. То есть там брытанцы наступалі, немцы нібыта адступалі, потым рабілі котлы, там усё гэта, ось гэта ўсё. То есть чалавек развернуў партызаншчыну вось на ўсе грошы і лепш за ўсіх на здзіўленне. І нават ён прапусціў капітуляцыю ў 1918 годзе. Яму спатрэбілася спачатку разбіць лагер. Я уже дакладна не памятаю, ці то бельгійцаў, ці то англічан, ці то было сумеснае якое-небудзь войска. І там ён знайшоў дакументы, што ўжо так, насапраўды Германія капітулявала, і толькі тады ён ужо звязаўся з брытанцамі і вывеў ось свае войскі на капітуляцыю. Ён яшчэ і войскі захаваў. Там на капітуляцыю прыйшоў Пауль фон Летов, і з ім 22 тысячы солдат. І 12 тысяч нерегулярнай пехоты. То есть, ну, шчыра кажучы, то где-то 34 тысячи бойцоў. А супраць яго ўжо была групіроўка пад канец 1918 года, то есть там хтосьці каля полумільёна. То есть ён вось гэтай вось партызаншчыны просто паралізаваў дзейнасць брытанскай арміі ў Афрыцы. То есть і брытанцаў, і бельгійцаў. Пасля ён вярнуўся ў Германію, але крыху папрацаваў у рэйхсверы, падавіў паўстанне спартакаўцаў у Гамбургі, гэта камуністычная арганізацыя. Ну і потым ён ужо больш быў пенсіянерам, які проста распавядаў пра свае рэальна незвычайныя прыгоды ў Афрыцы. І вось гэты чалавек, ён таксама парадзіў такую цікавую фігуру за годы вайны ў Афрыцы. Гэта Тэадор фон Хіпель. Ён быў адным з афіцэраў у Летава. І пасля, ужо калі нацысты прыйшлі да ўлады, ён арганізаваў такой спецпадроздзел Бранденбург 800. Да, спецгрупа Бранденбург альбо Бранденбург 800. Мы крыху пасля пра гэта пагаворым, калі мы будзем набліжацца да 1930-х. А пака 1917 год, вайна ідзе да фіналу, і сэр Уінстон Леонард Спенсер Чэрчыль у 1917 годзе выдае прапанову, што было б неблага, калі б мы здвинулі фронт не толькі танкамі, але яшчэ высадзілі дэсант па-за лінію немцаў, каб арганізаваць альбо ваўлячэнне рэзерваў, або адвлекчы часткі з фронту, каб спрасціць прарыў. Пан Чэрчыль прапанаваў, і ў 1918 годзе майор Льюіс Брэрэтон, начальнік брыгады і начальнік брыгады Біллі Мітчелл, яны такія, цудоўная ідэя. Давайте мы высадзім некалькі брыгад першай дывізіі ЗША у тыл нямецкіх войск каля Мэца. І вось яны пачалі планаваць, весь 1918 год яны планавалі. Не спяшаліся. Да, не спяшаліся. І ўжо на люты месяц 19 года планавалі, што будзе ось высадка. Але вайна скончылась, і всё. Планы былі цікавыя, неверагодныя, але вайна скончылась. І мы пакрыху пераходзім у рывушчыя 20. Рывушчыя 20 сустракаюць нас вельмі непрыемным станам эканомікі. Нават не столькі эканомікі, сколькі міжнародных зносін Германіі і Савецкага Саюза. Савецкі Саюз ніхто не прызнае, а немцам забаранілі вырабляць даследаванні і вырабляць узброенне.
І вось так здарылася, што ну гэта проста, шчыра кажучы, тое, што мы таксама бачым сягоння. Да, то есть калі бункерны фюрер ездзіць максімум у Беларусь, Іран і Северную Карэю, вось роўна такім жа чынам немцы дамаўляюцца з саветамі. То есть гэта яшчэ веймарская нямецчына. Яны дамаўляюцца з саветамі і адкрываюць вельмі 3 такіх цікавых месца. Такія цікавыя ну, нават школы, можна сказаць. Так. Гэта у нас танкавая школа ў Казані, палігон па вырабленню та выпрабаванню хімічнага ўзброення Томка. Вось так дзіва. І Kampffliegerschule Lipецк. Гэта школа па развіццю авіяцыі і трэнавання пілотаў-вынішчальнікаў, то есть істрыбіцелі. І вось там працуе і пастаянны прадстаўнік рэйхсвера Херман фон дер Лит-Томпсон, выхадзец з Шлезвіга, сучасная ось поўдзень сучаснай Даніі. Альбо вельмі-вельмі север, але ось там ось каля граніцы Даніі і Нямецчыны, то есть оттуда. І там весь час тусуюць разныя кадры. Напрыклад, там тусуе ось у гэтай школе тусуе такі кадр, як Курт Штудент. Зараз гэта імя можа табе нічога не казаць, але ён быў вельмі такі добры сябр з другім нямецкім асам Першай сусветнай вайны, Германгам фон Герингам. Не, просто Герман Геринг. Фон у него не было, ён быў не штук. Он потом гэта ўсё весь час кампенсаваў, калі скрадаў усё, што бляшчыць і схожа на злата чи срэбра па Еўропе, але зараз не пра яго. А вось гэтыя хлопцы, яны знаюць друг друга, таксама як і младшы брат Манфреда Рейхткофена. Вось яны тусуюць, взаемадзейнічаюць адзін паміж другім, і таксама у структурах міжваеннага рэйхсвера яны маюць зносіны з такім кадрам, ну хутчэй за ўсё яны малі зносіны, як Теодор фон Хіпель. То есть гэта ўсё вельмі такая пантовая тусоўка, дзе вельмі багатыя людзі, яны камунікуюць з вельмі выбітнымі авіятарамі таго часу. То есть там вось гэта ўсё. І так вось здараецца, што некалькі разоў Курт Штудент ён бывае ў гэтай Kampffliegerschule Lipецк, дзе навучаюцца і савецкія авіятары, і нямецкія авіятары. То есть там потым будзе вельмі багата нямецкіх асаў, якія скончылі іменно гэту школу у Ліпецке. І там адбываецца такая вельмі странная штука, што вось гэта школа працуе, і вельмі блізка да сканчэння працы гэтай школы. То есть пасля, ось там, уяві сабе, ось такой вось час размыты, і няма вельмі дакладнага матэрыялу, які бы пацверджыў, але вось гэта моя тэорыя на гэты конт, што Штудент, Хіпель, яны камунікавалі і абраблялі вось гэты досвед фон Летава, і ось узнікла гэта ідэя, што давайте мы будзем закідваць народ на гэту партызаншчыну па воздуху. Но ось Штудент гэта перайначыў на свой манер. То есть, ну, давайте мы зразу баявымі групамі, якія будуць выпаўняць якія-небудзь там задачы, таскі на дапамогу арміі, але яны ось прям прыляцелі ў форме і зразу ваююць там у тылах. У Хіпеля была ідэя ось таго, што называецца сучаснымі сілы спецыяльных аперацый. Вось, на мой погляд, именно як дапаўненне таго, што ось тады ўсе былі, ось там самалёты паляцелі, прыгаць з парашутамі можна. Курт Штудент
ён не камунікаваў з людзьмі вось у гэтай камфлігер-шуле Ліпецк, тому што именно пад заканчэнне працы гэтай камфлігер-шуле у 1930 годзе саветы дэманструюць першыя прыжкі з парашутам. То есть тады гэта было вось прыжкі з крыла самалётаў ТБ-3, а вось тады гэта ўсё пачынаецца. То есть, ну, гэта не можа быць супадзеннем такім вось простым. Што у вас там такая секретная школа, там працуюць такія кадры, і вось пад аканчанне вось гэтай школы пачынаецца вось развіццё вось уже савецкіх паветраных дэсантных войск. То есть гэта ўжо 1930 год. То есть, ну, не... такая ідэя сама па сабе, яна не магла радзіцца з нічога. Да, Советский Союз вядзе там спонсирование партизанских действий на тэрыторыі Польши, там фінансуе, падтрымлівае там партизанскія атрады, вся гэта гісторыя з дзедам Талашом, і тое, што там трэба закідваць прыпасы праз воздушныя масты, дасылаць агентаў, але ну вельмі добра працавала тэма з кантрабандыстамі і сухапутнымі граніцамі. То есть там, ну, НКВД, НКУС, яны крышавалі сваіх кантрабандыстаў. За кошт гэтага вось у гэтай памежнай тэрыторыі ідзе падпольная торговля, і яны вось такімі шляхамі перапраўляюць сваіх агентаў. То есть, ну, перасякаць паветранае прастранство іншай краіны для гэтага, ну, не трэба. А вось той факт, што у вас ёсць такая школа падрыхтоўкі авіяцыі, у якой вось тусуюць такія кадры з магчымасцю там пераасмыслення вось такого опыта дыверсійнай працы, гэта, ну, ось 100% ось оттуда хутчэй усяго была ўзята ідэя. Але мы пакуль што аставім наш вельмі хуткі бег да 1930-х гадоў. І вернемся да 1927 года. Італьянцы робяць першы именно зброс сіл ВДВ парашутным метадам. Яны гэта рабілі яшчэ у Афрыцы, яны гэта рабілі ў сябе ў Італіі, калі трэніраваліся. Вось у 1927 годзе яны именно трэніраваліся і вось правялі першы именно военны зброс. То есть італьянцы спадчыну да Вінчы ушанавалі лепей усіх і па факту апрабавалі і стварылі именно ВДВ, вось як від войск. Але ўсё ж таки яны зразумелі, што вось вялікія высадкі, там дзе вось у нас сотні летакоў, тысячы купалоў, вось гэта рабіць не трэба. Яны падзелілі гэта ўсё на брыгады на роты, і там, ну, вось высадкі максімум 100-200 чалавек. То есть гэта вось именно такі хірургічны інструмент. Прыляцець, высадзіцца, адну максімум дзве задачы выканаць, штосьці знішчыць, кагосьці знішчыць і ўсё. Вось і не трэба больш. Ну, а ўжо вось, дарэчы, 1927 год італьянцы ўжо выкарыстоўваюць ВДВ, а, ну, пану Васілію Філіпавічу Маргелу спаўняецца 19 год. На наступны год яго прызавуць у армію. Человек ВДВ придумал. Совпадение? Не думаю. Не совпадение, ну такі фактик. Ну вось. У нас 30-й год, і саветы придумываюць, што таксама трэба кідаць вось багата людзей з парашутамі. Цікаве занятие, кажуть яны. І за лінію, да, так. Вясёлая движуха. Нам такое трэба. Вясёлая движуха пачынаецца ва ўсіх. Вось просто ва ўсіх. У італьянцаў такая, яны вось пад сваю тэмку, а ўжо ў Савецкім Саюзе вось такая. І 18 сакавіка штаб Красной арміі, ён уже выдае дырэктыву, і у Ленінградскім военным округе уже арганізоўваюць там першыя роты, першыя брыгады, ось именно з таго, што дэсантуюцца. То есть там людзі именно што ось першыя дэсантныя брыгады, гэта 18 сакавіка.
31 года, да, у Савецкім Саюзе. Ну, а мы павяртаемся зноў у Еўропу. Там нас чакае Курт Артур Бенно Штудент. І ён Все у тыя ж 1000 немцы, я так разумею, да? Да, ну это той самы немец, які крыху там па шэрым схемам працаваў у гэтай школе савецка-нямецкая, але з 1933 году школу закрываюць. Курт зноў павяртаецца ў Нямецчыну. Слухай, а ёсць такое меркаванне, ведаеш, яно сёння пашыраецца, бо вельмі звестак много з'яўляецца, што ўвогуле другая световая вайна з'явілася вынікам таго, што пагадненне было заключана паміж Молатавым і Ріббентропам, так? І тут ты зараз скажаш аб тым, што Савецкі Саюз нават з Нямецчынай у той міжваенны перыяд, калі немцам было забаронена мець нейкую там зброю, выпрадукоўваць іх і так далей, яны акурат такі хіба што зараблялі на тым, што прадавалі ім свае веды расійскай імперыі на той момант, так, у галіне, ну, як найменей вось зараз пра лётныя школы ці ВДВ. Фішка ў тым, што ведаў расійскай імперыі было вось парашут Кацельнікава. Усё, што маглі прадаць, гэта парашут Кацельнікава, але, ну, трэба разумець, што Нямецчына 1918-1933 гэта, ну, збольшага такая, ну, дэмакратыя. Гэта іменно веймарская Нямецчына, там у нас выбары, прэзідэнты, парламент, вось гэта ўсё. Так, я разумею. Саветы разумелі, што Нямецчыне гэта тэхналагічная дзяржава. Это вось, ну, увесь хай-тэк таго часу там быў, але ім забаранялі ім карыставацца. А Саветам вельмі хацелася ў хай-тэк. То есть, ну, няма, але хочацца. То есть, і вось яны іх прываблівалі гэтым, што хлопцы, вы ў нас тут робіце вось гэтую все свае даследаванні, да? Ага, мы вам мы дазваляем. вам ресурсы даем і гэтак далей, але да, ваши веды застанецца тут. Так. Так нават па ітогу рэзультату усей гэтай працы ўсіх трох школ, то есть это і Томка, і Казанская танкавая школа, і Ліпецкая школа авіяцыі, усе пастраенне, методікі, усе пабудаванні, ўсё гэта дасталося Савецкаму Саюзу. То есть немцы гэта просто ўсё пакінулі. То есть яны падгатавалі інструктароў, багатую колькасць асабістага составу. То есть там, ну, немцы оставілі Саветам, ну, вельмі такую хай-тэкавую тэмку па авіяцыі. Зразумела, гэта як сёння зрабіў тое самае Кітай, калі вось была хваля гэтае развіцця, то бок усе прадпрыемствы і гэтак далей, але вылілася гэта ў тое, што ўся электроніка на сённяшні дзень вырабляецца ў Кітаі. Вось, проста што заходнія веды, якія тычыліся гэтай электронікі, яны прыйшлі туды акурат з-за таго, што танная працоўная сіла была, так, і свае рэсурсы. Тое самі рабілі і Саветы, разумеецца. Яно схожа на гэта, што яно было іменно гэтакім чынам, але ўсё ж такі, ну, там была іменно сітуацыя, што немцам не дазвалялі рабіць даследаванні і трэнінгі, а у Саветаў было нічога. Вось у нас ёсць зямля і магчымасць вам даць вось шэрую зону, дзе вы будзеце працаваць. Ну, ось і так. Разумею. Але ў 1933 годзе школу зачыняюць. Усё гэта дастаецца Саветам, усё гэта багацце. А нямецкія інструктара рознага кшталту аташэ у тым ліку і Курт Штудент, яны вось усё гэта павяртаюцца ў Нямецчыну. І з верасня 33 года ён займае пасаду у міністэрстве ваенным Нямецчыны, ён займае пасаду афіцэра па надзвычайным паручэнням у галіне авіяцыі. То есть ён займаецца тым, што изучае планерызм, то есть сродкі дастаўкі дэсанта. То есть як мы пабачым пасля. То есть гэта именно сродкі дастаўкі дэсанта. То есть чалавек сваёй ідэі
тое, што было выраблена на базе вось гэтых школу Ліпецку, тое, што ён уже пабачыў на палігонах Масквы, будучы адным з членаў аташату нямецкага ў Маскве. То есть все гэты дэсантныя высадкі, то чалавек пайшоў дальше гэту тэму развіваць. То есть ён увярнуўся з вельмі такімі ведамі і вопытам. Ну, на мою думку, ён уже вярнуўся з вопытам, не толькі з ведамі, а тэорый. І ось у 1935 годзе ён ужо назірае за навучальнымі установамі, а ўжо з 1938 года ён генерал-майор, ён уже вельмі плотна пагаварыў з нацы нумар 3 альбо нацы нумер 2, каму як больш нравіцца, Герынгам, і ён прапанаваў Герынгу вось гэтую ідэю. То есть гэта 38 год. Прапанова ідэі о том, што ну, трэба стварыць именно вось ВДВ. Фальшерм'ягеры. І Герынг вельмі заахвочваецца гэтай ідэяй, і на то есть, як гэта сказаць, вельмі такая сур'ёзная прычына. Герынг, ён вельмі планировал узяць кантроль над секрэтнай паліцыяй Нямецчыны, гестапа. То есть падчас вайны мы вельмі ведаем папасць у гестапо, а тады яшчэ была гестапа. І там у гестапа начальнікам быў, ну, так саўпала, ну, так просто так саўпала. Такі кадр Рудольф. Там такое супадзенне, Рудольф Дыльс, ён муж племянніцы Герынга. Ну, бля, так саўпала. І вось гэтага кадра два другія аматары формы ад Хуга Босс і розных містыфікацый Генрых Гіммлер і Рейнхард Гейдрых, яны збіраюць кампрамат, і просто за кошт структур СС яны, ну, выбіваюць Дыльса, арыштоўваюць яго давераных асоб, і там, ну, калі б Дыльс, шчыра кажучы, не дабяжаў да хаты, дзе жыла вось гэта племянніца Герынга, яго хутчэй бы за ўсё тоже дзе-нибудь застрэлілі у якой-нибудь берлінскай падваротні. І у Герынга такім чынам Гіммлер, ну, аджаў ось такі палітычны крымінальны вышук. Гэта вот, ну, зараз, калі б хтосьці у Карпенкова аджал губазік, ну, такого уровня ситуацыя. І Герынг разумее, што, як бы, ну, яшчэ крыху, і, ну, хутка ось гэты усаты чорт з ачкамі, з акулярами, ён да яго дабярэцца, і яму патрэбна свая, як бы, ну, служба там охраны, свая пехота, ось хто-небудзь. Яму патрэбен хто-небудзь, каб яго ахранялі. І ён робіць для сябе сваю прыватную ЧВК, прыватная армейская кампанія, которая потым она трансфармуецца ў дывізію Герман Герынг, або просто дывізія Герынг. Гэта ўжо тады было мейнстрымам, да? Да, гэта ўжо тады было мейнстрымам. І ён паралельна з гэтым ён ось з Куртам Штудентам, яны ў структурах Люфтваффе, яны ствараюць парашутыстаў. І фішка ў тым, што калі чалавек хоць неяк быў звязаны з СС, ён не мог патрапіць ні ў дывізію Герынг, ні ў парашутысты. Вось проста нет. І ў Люфтваффе нельга было патрапіць. Вось гэта варожасць паміж СС і Люфтваффе, яна сохранялась вельмі увесь час існавання там Трэцяга рэйха. Як бы ось такі прыкметны факт. Ну, шчыра кажучы, усе пішуць, што нямецкі дэсант, ён упершыню, вось весь яго дэбют быў у 1940 годзе, таксама на мой дзень народжання, 9 апрэля. Не пакідае нас гэта дата. Але тут трэба адзначыць, што Герынг вельмі такі, ну,
жадны, вельмі з такімі сильно паехаўшымі мазгамі наконт таго, што падчас Первай мировой войны ён як тыя самыя мушкецёры Дюма хадзіў да сяброў пахаваць. Да, ну ён хадзіў гадавацца. Там вельмі цікавая штука, што мушкецёры, не гледзячы на весь свой пафос статус, яны хадзілі да багатых сяброў просто пахаваць, чтобы деньги не вытрачаць, да, чтобы грошы не вытрачаць. І ось той факт, што ён ваюе на ўзроўні з усімі гэтымі там фонамі баронамі, так, а жыве як абсос по факту. Яно зрабіла на мозгі Геринга вельмі сильны імпрынтинг. Пасля ён яшчэ пазнаёміўся з рознымі таблеткамі і парашкамі, і ну, зусім у чалавека на гэты конт сарвало крышу. Ён пачаў мало таго, што паляваць за всякім, што каштуе, так? За всякімі каштоўнасцямі. Але ён пачаў ствараць, именно перапачыняць пад сябе, пад сваю ўжо гражданскую тыпа структуру там фабрык, заводаў, газеты, параходаў, да? Фабрыкі, часопісы, паравыя машыны. Ён пачаў перапачыняць тоже таксама які-небудзь там заводзік, фабрыку, яшчэ што-небудзь адкусіць. І вось гэта яго парашутысты з дывізіі Геринг і з Люфтваффе, яны выкарыстоўвались і падчас аншлюсу Аўстрыі, і падчас уторгнення ў Чэхаславакію. І там было вельмі цікава, тому што вось хто першы займае якое-небудзь прадпрыемства, так, у тую структуру яно і адыходзіць, шчыра кажучы. То есть калі прадпрыемства там у Чэхіі, у Аўстрыі займае вермахт, яно адходзіць пад прамысловасць, пад усе гэтыя арганізацыі ТОД, там да Ярмала шахта, вось да гэтых людзей. Калі гэта займае СС, завод перапачыняецца ўсім структурам СС. Калі да яго першымі там з паветра Усё заради бабак, як заўсёды. Да, лятучы мордай у глебу дабягаюць фальшем'ягеры студэнта або хлопцы з ЧВК Геринг, то гэта адыходзіць да газеты параходаў Геринга. То есть там бабло перамагала над злом у который раз. Вось адбывалась гэта такая сітуацыя. І вось калі я кажу бабло перамагала над злом, там гэта ну настолькі сюр, часамі бывае, што Геринг, ён за кошт сваіх вось уласных коштаў, ён данасіў на нямецкія фабрыкі, заводы бабкі і заказы, якія там павінны былі вырабляцца для арміі, то есть узбраенне, там амуніцыя, адзенне, ўсё што заўгодна. Замест таго, каб гэта вырабляць і адпраўляць на ўсходні фронт на вайну супраць СССР, Геринг перабівае гэтыя заказы і закидвае, і заводы пераключаюцца на вырабніцтва там унікальных гэтых аўтаматаў FG-42, то есть фальшырмгевер 42, вырабляюць форму, каскі, і гэта ўсё едзе там куды-нибудь у Італію, у Францыю, у Грэцыю, ну, короче, дзе вось там фальшырм'ягеры альбо прыватная дывізія Геринга стаіць. То есть, ну, бабло перамагала зло вось у любым выпадку. Так вось. Мы яшчэ прапусцілі адзін вельмі важны момант. Гэта 7 по 12 апрэля. Ну, з моим днем народжання уключна. Італьянцы акупуюць Албанію. І там таксама мела месца вось высадка гэтых паветрана-дэсантных сіл Італіі. Але там вось гэта іменно што было вось больш схожа на сілы спецыяльных аперацый. Ось там высаджваюцца там у некаторых пунктах, захапляюць аэрадром. То есть ось запомні гэтую тэмку, захапіць аэрадром. Там мы будзем з гэтым жыць вось да канца маёй лекцыі, нават у наступным эпізодзе. Так вось. Яны захапілі аэрадром, албанская армія была там, ну, дэмаралізована. Не было ў іх нават вялікага жадання змагацца, ну і як бы ну, праляцелі, акупавалі і ўсё. Як бы, ну, вялікіх там сутыкненняў не адбылося. Ну і ўсе такія, нават немцы такі, ну, бля, працуе. І мы плавно пераходзім до 1 верасня 39-го года. Всі сабралі свае рюкзакі, бэкпэкі і пашлі, але не ў школу.
Короче, День знаний 39-го года пачалі з ўтаргнення ў Польшу. Утаргненне ў Польшу гэта была больш зоркавая гадзіна Тэадора фон Хіпеля і яго Бранденбурга 800, але нават дэсантнікі Курта Штудента яны таксама паўдзельнічалі. Яны захапілі некалькі аэрадромаў між рэкамі Вістула і Буг. То есть там былі 2 штукі, іх туды закінулі. І вось калі Бранденбург 800 ён займаўся мастамі, там і іншымі дыверсійнымі справамі, там пасеяць паніку, атакаваць якую-небудзь калону, захапіць мястэчка, там дыверсійная аперацыя, вось гэта ўсё. То хлопцы Штудента яны высадзіліся на аэрадромах пасля нямецкай бамбардзіроўкі. То есть там дэмаралізован асабісты састаў, асабісты склад і как бы, ну, прыляцелі, крыху пастралялі, акупавалі, то есть там было, ну, нічога такого важнага. То есть просто, ну, высадзіліся і высадзіліся. Нічога новага з гэтай высадкі не змаглі вынесці для сябе. Ну, немцы вельмі яны такі, ну, працуе. То есть вось гэта фішка, што можна закінуць добра трэніраваны асабісты склад. Именно што добра і вельмі доўгі час трэнаваны асабісты склад кудысьці за лінію фронта, і там яны выканаюць задачу, якая пазбавіць праціўніка авіяцыі або создаць плацдарм для наступу. Ну, вось гэта ўсё было просто, ось, ну, яно запрацавала. Ты прабач, але гэта вельмі выглядае на захоп ліману. Ось як было ў 20-м годзе, памятаеш, 1 у 1. Тое самае спрабавалі зрабіць. Толькі ўжо не немцы. У 20-м годзе што ты маеш на ўвазе? Ой, 22-м, прабач, 22-м. Ну, калі расейцы спрабавалі захапіць ліман, дакладна аэрадром, дзе Мрыю знішчылі, памятаеш? А гэта Гастомель. Гастомель. Добра, дзякуй. Вось. Мы к канцу прыйдзем, гэта будзе вельмі такая жирная крапка. Ну, так... Ты не забегаю перад. Не, ну, яно выглядае ўжо зараз нават так. Вось ты кажаш пра гэтую тактыку, агучваючы, што гэта былі немцы, а тут у мяне адразу успамінаецца Мрыя і капец, 1 у 1. Я тебе кажу, ось запамятай слово аэрадром, ты будзеш шакаваны. А потым яны яшчэ будуць казаць, што гэта не Курт Штудент з нямецкімі саветнікамі, яны самі ўсё прыдумалі. Якія умніцы. Да, ну, зноўкі. Мой дзень народжання, 9 красавіка. Толькі можна. Але ўжо 1940 год. Аперацыя Везербунг, яна же акупацыя Даніі і Норвегіі. КСВ адмірал, але не Чалы Сергей Вячеславович, а Редер, Эрих Редер, вельмі такі ЧСВшны кадр. То есть у чалавека пачуццё собственнай важнасці было, ну, як гэта кажучы, калі б гісторыя складалася з таго, што расказвае Эрих Редер, уже бы там пабудавалі першую міжгалактычную імперію ў 1938 годзе. Ну, такі, бля, сказач, ну, короче, Рыгорович в мундиры, але, ну, ВМФ. Такі ось кадр. Ён яшчэ ВМФ, і футболіст, і хоккеіст. Яшчэ ВМФ. Да, ось, калі б у Беларусі было море, то, бля, Григорыч бы нарасказваў ось прыблізна такога. О, медалёў бы ўжо начапляў сабе. Да. І ось, 9 красавіка немцы высаджваюцца на дацкі аэрадром Ольборг. Мы зноў на аэрадрому у Даніі. Ну, дацкія сілы, яны на гэта пасматрэлі, паглядзелі, як бы немцы высадзілись. Там фішка ў тым, што там быў дэсант на планерах і дэсант парашут. Вось дэсант на планерах, ён як заўжды, то есть планер прызямліўся, хлопцы выбежалі, там першыя стрэлы воздух, дацкі гарнізон, як бы рукі да гары і ўсё, і закончылась. Ну, запрацавала.
з тымі, хто дэсантуецца парашутным спосабам, заўсёды адна і тая ж халера. Яны дэсантуюцца, і праблема ў тым, што нямецкі парашут, ён быў з адной кропкай крыплення, куды заходзяцца ўсе стропы. За кошт гэтага можна было выкідваць дэсантнікаў на вельмі малых высотах, але акрамя там баявога вальтера чи люгера яны нічога не маглі несці з сабой. І сітуацыя была нават горш тым, што вось нямецкі дэсантнік, ён спускаўся ўніз у позе кацаня, якога паднялі за шкірку. То есть там нават трымаць сваё асабістае аружие, сваю асабістую зброю, ну, было амаль што немагчыма. Таму што ты прызямляешся вось мордай у глебу. Ну, у лепшым выпадку на 4 канцоўкі. І чамусь гэта не пафіксілі. Хаця уже все ведалі пра парашут Кацельнікава, все у Люфтваффе былі схожыя парашуты, ось именно у лётчыкаў. А ось, ну, у дэсантнікаў была такая херня. Ну і як бы парашутісты, як звычайна, дзесьці панаходзілі зброю, дзесьці не, але за кошт таго, што сапраціўлення няма, ну, ўсё працуе. То есть тут у Даніі ўсё зноў спрацавала. Ну і мы пакрыху двигаемся на поўнач. Норвегія. Аэрадром Сола. Тут у немцаў адбылося, ну, першы, шчыра кажучы, ось рэальны бой. І бой быў, ну, ось, сапраўды. Немцы у 9 гадзіне даходзяць да аэрадрома, пачынаюць выбрасваць дэсант выбрасваецца, і ў 9 гадзін 20 хвілін раніцы пачынаецца бой. Защытнікі пад камандаваннем лейтенанта Тура Тангваля, то есть рэспектуем першаму чалавеку, які даў, ну, сапраўды сур'ёзны адпор нямецкім сілам ВДВ. То есть гэта трэба быць смелым, каб такое рабіць. Яны зупыняюць дэсант, і именно за кошт агнявых сродкаў, там, пулемёты, яны кладуць дэсант, ужимаюць у землю. То есть дэсант, ён высадзіўся, больш-менш пачаў атаку, але абараняючая старана, яны іх стопяць і пулемётным агнём прыжымаюць да зямлі. Толькі за кошт таго, што разам з сіламі паветрана-дэсантных войск ляцелі, ну, тое, што называецца цяжкія вынішчвачы. То есть там гэта быў Месершмітт не 109, а 110. Немцы наводзяць гэтыя вынішчвачы на пулемётныя гнёзды, на кропкі, дзе вось самае актыўнае сапраціўленне. Вынішчвачы за кошт авіяцыйных пушак і пулемётаў падаўляюць гэтыя кропкі, і толькі пасля гэтага немцы займаюць аэрадром, развёртваюць аэрадромную каманду, яка таксама ляцела з імі на планерах, і ўжо гатовяць аэрадром да пасадкі. Але вось першы званочак, ён уже празвенеў. Як толькі абараняючаяся старана, яна вырашае хоць неяк весці абарону, то, ну, вось гэтыя сілы ВДВ добра трэнаваныя, матываваныя, там прайшлі лепшы адбор, нават пабольш, значна лепш збалансаваным і правільным крытэрыям, чым вось войскі СС, гэтыя прыславутыя. Ну, яны нічога не могуць зрабіць. То есть усё, што было патрэбна збольшага, гэта вось гэта рашымасць лейтенанта Тура Тангваля абараняцца. Але ўсё ж такі рацый, радыё і вось Месершмітты 110-е, цяжкія вынішчвачы, яны вось падаўляюць гэта нарвежскае супраціўленне, і займаецца другі аэрадром у ось гэтай, у час гэтай аперацыі Везербі. Таксама тая ж дата, аэрадром Форнебю. Гэта ўжо аэрадром каля Осла, сталічная база. І тут ось адбылося, ну,
шчыра кажучы, для немцаў гэта быў цуд. Военны карабль, нямецкі военны карабль, ён наблюдаў, ён спасцерагаў, як то веб-спасцерэжання. Ён перадае на першую хвалю самалётаў: хлопцы, нізкая воблачнасць і туман. Хлопцы такія, ну, павяртаемся ўжо на дацкі Ольборг. То есть, ну, яны ўжо ўзлеталі з нямецкага аэрадрому, але вось, ну, там, даляцець абратна не хапіла бы паліва, яны такі, ну, мы лецім на Ольборг. В Ольборге пачынаецца срач, таму што, як бы, ну, у іх усе поласы заставлены сваімі там планерамі, сваімі юнкерсамі Ю-52, там, ну, лагістычны калапс набліжаецца. І фішка ж у тым, што паміма першай валны, вось на гэтай сталічнай Форнабі, там будзе другая вална. І ось другой волной, то есть літакі летять, всіх бомбіць і высаджваць дэсант, ось гэта ўсё. Яны чуюць ось дырэктыву ад Герінга. Герінг, ён сказаў: так, хлопцы, будзе нізкая облачнасць, нахер оно надо, давайте там пасля. Вот, то есть вы павяртаецеся обратно. І вторая хваля у тым ліку. Камандзір другой хвалі летакоў, гэта і транспартнікі, і цяжкія эстрабіцелі, вось гэта ўсё вынішчвачы. Он такой: бля, ну гэта дэзінфармацыя ад нарвежцаў. І яны ляцяць. То есть яны забіваюць на прамы прыказ вось ад самого Герінга, і яны ляцяць туды. І вось фішка ў тым, што пакуль яны даляцелі, туман сышоў і неба стала ясным. То есть вось, ну, гэта чыста чалавечы фактар. Ну, калі б яны выканалі, ну, прамы наказ, ну, нічога бы не адбылося. А так, 9 гадзін 5 хвілін важкія вынішчвачы БФ-110, яны штурмуюць аэрадром. То есть яны не робяць гэта так, як было на аэрадроме Сола, про які я ўжо распавёў, што спачатку яны высадзілі, выявілі, што там ёсць тых, хто аказвае супраціўленне. Яны спачатку сразу штурмуюць, потым высаджваюць дэсант і аэрадром бяруць. То есть там вельмі слабкое супраціўленне і як бы ўсё. Як бы ўсё занялось. Ну вось 3 аэрадрома і ўсё працуе. Так бы, ну, не гледзячы на тое, што былі выпадкі, калі немцаў падаўлялі, ўсё працуе. Во, 10 з 10. Ну, працуе і працуе. І марскі дэсант, і ўжо пакрыху Нарвегію пачынаюць займаць. Нарвежская армія аказвае супраціўленне, але, ну, цяжка. І тут з'яўляецца такі нюанс. Трэба браць паўночную Нарвегію. А да паўночнай Нарвегіі яшчэ ў нас сярэдняя Нарвегія. І вось там, як бы, аэрадромаў, ну, не сказаць, што ёсць. То есть там праблемкі з гэтым. І там ужо высадзілі морам горных егерэй Дітля. То есть гэта у нас дывізія Эдельвейс. Ось яны там б'юцца за Транхейм, іх паджимае брытанскі флот, нямецкі флот, ось, не гледзячы на ўсе пантовыя расказы Эрхарэдера, не можа нічога зрабіць. Ну і тут Герінг з месным студэнтам вырашае, што, як бы, ну, хлопцы могуць. Хлопцы ўжо 3 аэрадрома захапілі. То есть нам трэба у чыстым поле высадзімся. І вось 14 красавіка 1940 года і пачынаецца бітва за Донбас. Не Донбас, а Донбас. Такое вось нарвежскае месца. Дзе вы былі ўсе гэтыя годы, калі дамбілі Бамбас? Вось вам трэба пачынаць адтуда. Трэба пачынаць з 1940 года. Бляха, пазабылі ўсё. І ось фішка. Пачынаецца першая высадка па-за аэрадрома. І тут пайшло ўсё не так.
Высадка па-за аэрадромамі гэта значыць, што няма куды сажаць нармальна аэрапланы, няма куды нармальна сажаць самалёты. То есть вы ўсе будзеце парашютна дэсантавацца. То есть, ну, ёсць куды высадзіць аэрапланы, именно те, якія там прысцёгнуты за Юнкерсам 52, але ўсё ж такі, ну, такіх мест не багата. Дэсант выкідваюць, дэсант рассеян, ён вельмі доўга збіраецца ў якія-небудзь групы. І вось першыя групы, яны займаюць шашу і чыгуначную шашу, падрываюць чыгунку. Робіць то, што трэба, але ось адна група падрывае чыгунку, а вось другая група, яна ідзе на станцыю, там, дзе ось именно асушчаляецца кіраванне чыгуначным рухам. І вось яны ідуць на станцыі, нібыта нікога няма. Яны заходзяць, займаюць станцыю, гатовяцца адправіць радыёграму, і вось гэты будынак нарвежская армія падрывае. З гэтага часу нарвежскія сілы, яны пачынаюць наступленне на нямецкі дэсант. Сказаць, што нямецкі дэсант крыху здзівіўся, гэта, ну, бляха, нічога не сказаць. Ну, такога, бляха, не было. І вось фішка ў тым, то частка гэтага дэсанта, яна была вымушана адступіць, хтосьці нават быў інтэрніраван у Швецыі, а нарвежская армія, яшчэ адну частку гэтага дэсанта, яны іх акружаюць і вымушаюць здацца. То есть вот першая высадка па-за аэрадромам, ну, шчыра кажучы, штосьці пайшло не так. Мягка кажучы, штосьці пайшло не так. Потым яны уже больш такіх вось высадак не рабілі. Як бы сказалі расейцы, нам патрэбны новы бюджэт. Да, нам каб вызначыць, што пайшло не так. Да, трэба было вызначыць, што пайшло не так. Але вывады як бы былі зроблены, і вывад быў зроблены тым, што не, бляха, надо, ну, на аэрадромы, вось там дэсант, ВДВ, яно, фальшырм'ягеры добра працуюць па аэрадромах. І мы гэта потым пабачым. І, як бы, пасля ўжо рабілі што? Пасля яны проста па воздуху давазілі боепрыпасы і асабовы склад у выглядзе дэсантнікаў, ну, непасрэдна да тых лакацый, якія ўжо былі пад кантролем горных ягерэй Дітля под Транхеймом. То есть там было возера, у возера замерзший лед дастаткова моцны, вялікі. І туды ўжо дакідваюць, давозяць там. Там нават прывезлі групу артылерыі, то есть артбатарею. Это ось пачатак мая і бітва за Нарвік. Але ўжо такое, што высадка ў тыл кудысьці да нарвежскай арміі ці да брытанцаў ўжо не рабілась гэта ўсё. То есть, ну, просто пасяленне груп горных егерэй. Ну, вось вот так вось. Вось всё, больш нічога не робіцца з гэтай тэмкай вось вообще. То есть, ну, на гэтым эра дэсанта крыху скончыла. Ну, у Норвегіі. І так, все, я праверыў. Ну, і ў нас па крыху май, травень месяц. 10-й дзень. І ось 10 траўня 1940 года пачынаецца вайна Нямецчыны супраць Францыі. Студэнт, ён поняў, што, ну, трэба бросаць ось альбо дэсант, альбо бросаць на аэрадромы. То есть дэсант займае аэрадромы, і там потым можна пасадзіць транспартныя самалёты, даставіць цяжкае ўзброенне. Альбо ось трэба рабіць штосьці накшталту таго, што было падчас бітвы за Нарвік. То есть ёсць якія-то нямецкія войскі сухапутныя, яны ведуць баі, можна іх пасяляць за кошт вось гэтай пехоты элітнай. А можна іх ось
у блізкі тыл закідваць і ўжо ну урэшце рэшт сухапутныя часці яны змогуць да іх хаця бы прарвацца і падтрымаць вось гэтую элітную пехоту. Ну ось як бы гэта ўсё было як бы перарахована, улічана і вось далей гэта прыменяць у дацкай у галандскай і бельгійскай кампаніі. Але ўсё ж адбудзецца вельмі спецыфічна. Ну што? 9 мая 10 гадзін вечара, да. Яшчэ не начали уже скончылі адмічаць дзень перамогі. Дзень победы. Да. Нямецкія дэсантнікі ўскрываюць сакрэтныя пакеты, і там план по захопу Бельгіі і Галандыі. Ось Бельгія і Галандыя гэта будуць збольшага ось такі рэальна сур'ёзны бой нямецкага дэсанта. Дэбют у Польшы, Нарвегіі ён збольшага норм, але ось тут настаў час цяжкіх урокаў. Ось просто настаў час пераасмысліваць то, што будзе. Але ніхто нічога не пераасмысліць у ітогі. Спатрэбіцца аперацыя накрыцця, каб штосьці пачалі думаць на гэты конт. Ну, Бог з імі. Так яны нават на сваіх прашках пісалі. І у... Да серьёзно? Ну, у немцаў так. Пашыкі пісалі Бог з намі? Да, год мітунс. Ну, вось гэта шутка про то, што ну, рашысты, яны рашысты. З гэтай тэмай мы рускія з намі Бог, это, бляха, не шутка. Ебать, ну колькі ўсё. А ёпта, я нават не ведаў, так што. Ну, з гэтай нагоды у нас будзе адукацыйны стрым. Чаго ты не ведаў яшчэ ў гэтым жыцці? Да. Вельмі дрэнны ў ядзернай фізікі просто, блядь. Не маё. Так вось, 4 гадзіны 25 хвілін. У хлопцаў традыцыя пачынаецца. Нямецкія дэсантнікі ў колькасці 437 чалавек з дапамогай авіяцыі, то есть Юнкерс Ю-52 і планеры ДФС-230, яны прыземляюцца на самы моцны форт Еўропы. То есть у нас ёсць лінія Мажино, а ёсць самы моцны форт Еўропы Эбен-Эмаэль, які закрывае масты праз рэкі у Бельгіі. То есть, ну, калі гэтыя масты не ўзяць, то прадвіжэнне нямецкіх войск праз рэку Маас і кучу бельгійскіх каналаў становіцца немагчымым, то есть ўварванне ва Францыю ну, не адбудзецца. То есть вось гэты адвлякаючы удар, таму што ну, асноўны удар ён ідзе праз горныя масівы Ардэны бронетанкавымі групамі. Там Эрвін Роммель са сваёй 10-й Panzer Division, просто звычайная 10-я Panzer Division, потому что у нас потым будзе яшчэ адна, але незвычайная. Роммель ідзе там, а пехотныя часціны, пехота нямецкай арміі, яна ось ідзе праз Бельгію. І вось гэты форт, яго трэба або там просто вытрашыць некалькі тысяч, десяткаў тысяч тонн боепрыпасаў, каб яго падавіць і зраўняць з зямлёй. Альбо штосьці з ім зрабіць. І наконт штосьці з ім зрабіць, Люфтваффе праводзіць фотаз'ёмку, строіць на палігонах макету поўную веліч гэтага форта. А вось уже 10 мая у 4 гадзіне раніцы нямецкія дэсантнікі у галаве з Гаутманам Вальтарам Кохам, а яны высаджваюцца на гэты форт. Вось просто як бы з нябес на бетонныя вось гэты спаруды і гэта ўсё. Яны вядуць увесь дзень бой. То есть толькі 11 мая форт капітуляваў. Там к вечару ўсё стала зразумела, але вось увесь дзень дэсантнікі з дапамогай авіяцыі, то есть яны па радыё выклікаюць авіяцыю, яны наводзяць авіяцыю на гарнізон, вынішаюць асабовы склад. То есть там, ну,
То есть там ўсё прайшло вось як трэба. То есть гэта была настолькі надзвычайная аперацыя, што вось 437 чалавек супраць 1500 і самы моцны форт Еўропы. І яны яго даводзяць да капітуляцыі. То есть на 11 мая уже на дзень нямецкія вайска херачаць праз Бельгію во Францыю. Опять усё працуе. То есть вот, ну, і именно што прымяненне вось гэтых сіл дэсанта як сіл спецыяльных аперацый. То есть там невялічкая група, ось именно таким імкненнем, хуткасцю высадзіцца, завязаць бой, дапамога авіяцыі, актыўна дзейнічаць і ўсё. Вось форта няма. То есть тое, што бельгійская эканоміка укладалася просто ўвесь міжваенны час, то есть 1919 потом конец 20-х гадоў, то есть, ну, ўсё не працуе. 437 чалавек. Гэта, канешне, ўдахнавіла, вельмі такое было натхняльнае. Да, для фальшырм'ягераў, але мы перайдзем у Галандыю, у гэту краіну пальдэраў, градак і тюльпанаў. Акурат зараз Аня прыйшла, вось. Гэта ейная тэма. Прывет. І вось парашутным батальёнам першага дэсантнага палка пад агульным камандаваннем Курта Штудента ім пора туда. І ось. Трэба захапіць масты между мястэчкам Мурдейк і Дордрэх. І вось Мурдрейк ідзе ўсё добра. То есть там яны высаджваюцца, адбіваюць масты, адганяюць галандскую ахрану, ўсё добра. Потым вось у гэты час нямецкая сухапутная армія, кажучы, эсэсаўскія карпусы, яны пачынаюць прабіваць галандскую абарону, галандцы трымаюцца. Ну, гэта ўсё просто адначасова происходит. 10 траўня, масты Мурдейкі. Всё ідзе вроде бы добра. Пад Дордрехтам всё не ідзе добра. Один мост захапілі, другі не захапілі. І тут здарылась страшнае. Галандцы вырашылі аказваць супраціў. Супраціў настолькі ярасны, што трэцюю роту першага батальёна, першага парашутна-дэсантнага палка, якая ось была выкінута непасрэдна ось над Дордрехтам, яна знішваецца. То есть у немцаў крыху шок. То есть, ну, толькі нядаўна, месяц таму, за першы дзень мы бярэм усё, што хацім у Нарвегіі. І тут як бы яшчэ адна высадка, і нам даюць у бубен. Прычым так, што мы губляем трэць асабістага складу. І вось пад Дордрехтам пачынаюцца цяжкія баі. Просто неймаверна важкія. Але ўсё ж такі, ну, дэсант трымаецца. Ім давозяць, ім дакідваюць асабовы склад, узброенне, але яны трымаюцца. Але ўсё трымаецца настолькі праблемна, што, ну, калі б галандцы яны вырашылі даціснуць, яны бы скінулі дэсант і, ну, знішылі. Так, прыкладна такая ж сітуацыя адбываецца ў Валхавен. Гэта порт каля Роттердама. Цяжкія баі, але ўсё ж такі баі ідуць двое сутак, але ўсё ж такі дэсант трымаецца. Сур'ёзныя страты асабовага склада, але трымаюцца. Далей мы уже ідзем па тыповай для нас схеме. Аэрадром Эйпенбург. Немцы высаджваюцца на Эйпенбург, галандцы адбіваюць штурм парашутыстаў,
парашутысты не паспяваюць перадаць летакам Ю-52, і гэтыя летакі садзяцца на незахопленую поласу. Голландцы, паглядзеў по баках, разведзя руками, просто взяли и начали херачить по гэтым летакам з бафорсаў, зенітнай артылерыі, з пулемётаў. Ну, як ітог, 150 убитых і каля 500 раненых і 1300 пленных немцаў. У голландцаў 94 чалавекі загіблымі. Эліта рэйха крыху, ну, падабасралась. Ось, ну, месяц таму просто гэта высадка, заняты аэродром, другая высадка, заняты аэродром, третья высадка, заняты аэродром. Тут штосьці пайшло не так. Як ітог, немцы, яны выцісняюцца з аэродрому, яны ўжо на ваколіцах аэродрому трымаюцца і вядуць баі з сіламі нацыянальнай гвардыі Украіны. А, блядь, паспяшыў. Это ж Гастомель. Агаворка по Фрейду. Агаворка по Фрейду. Фалькенбург. Яшчэ адзін аэродром. Нямецкі дэсант высаджваецца, а затым сілы нацгвардыі Украіны і ССО 3-я полка, бляха, опять угаворка по Фрейду, выбіваюць дэсантнікаў з аэрадрома Фалькенбург. Ну што ж ты будзеш рабіць? Што ж яно ўсё так працуе? Потому что история повторяется, я ж кажу. І гісторыя паўтараецца просто, бляха, у той жа самы дзень, гэта ўжо другі аэрадром. Ну, что той самый день, гэта супадзенне, не больш. Усё ж таки у нас 365 дней в году. Тому... Ты пачакай. Але то, что методы одни те самые, это, конечно, трошки, так ведаеш... Аэродром Окенбург. Здагадайся, што здарылася к вечару. Отбили назад, я так разумею. Так, з усіх аэрадромаў у першы дзень высадкі голландцы выцісняюць немцаў. То есть, ну, вось як толькі голландская армія, па прыкладу вось гэтага лейтенанта нарвежскіх сіл, яна вырашае, што не, ніхера, мы вядзем бой, вось усё, што ў немцам абламваецца з дасягненнем першых дзень высадкі, гэта масты в Мурдайке. Всё. То есть просто не працуе. То есть, ну, як толькі голландцы з цяжкім узбраеннем яны вырашылі абараняцца, то есть к вечару нямецкія войскі все, яны не ўтрымліваюць ні адзін аэрадром. Ну, гэта нармалёвая справа. Чалавек не дурны, ён не расліна нейкая, якая адаптуецца на працягу некалькіх гадоў. Тут трэба адзін раз толькі спрабаваць, метад знайшоў і ўсё. Ось хлопцы паспрабавалі, і ў іх пачало атрымлівацца. Ну. Але рыба гніе з галавы, а фішка нямецкіх парашутыстаў гэта арганізацыя гідра. То есть там узровень камандавання і прыняцця рашэнняў наконт дзейнасці вось гэтых атрадаў, гэта там фельдфебелі, унтэр-афіцэры. То есть там, ну, шчыра кажучы, група з 5 фальшарм'ягераў, там будзе хаця бы хоць адзін ефрэйтар альбо фельдфебель, яны ўжо самаарганізоўваюцца, і яны ведуць хоць нейкія баі, яны хоць арганізуюць нейкія стычкі, нейкія напады. За кошт гэтага голландскі штаб, голландскія камандаванне, яны атрымліваюць просто вось кучу мелкіх сутычак. Замест таго, каб просто надаць прыказ, там, шчыра кажучы, 2-3 дывізіям, хлопцы, селі на бронемашыны, давім, яны вырашаюць, што не, вось тут у адным месцы мы будзем наступаць, а ў ўсіх другіх мы будзем абараняцца. То есть, ну, выбілі з аэрадромаў і окей, дзе трымаем. І гэта было фатальна, таму што на 11-12 мая немцы вырашаюць сітуацыю з адзінай голландскай дывізіяй, якая наступае, то есть яны дакідваюць і ўзброенне, яны дакідваюць асабовы склад, і у дэсантаў атрымліваецца ўтрымацца. Потым на другі месцы яны дакідваюць таксама і асабовы склад. Ну, там дзе не настолькі крытычная сітуацыя, дзе ось, ну, дэсанту не пагражае, што ось зараз нас усіх ось тут голландцы і зробяць героямі рэйха. Яны дакідваюць потым.
Але вось той факт, што галандцы яны не вырашаюцца на актыўныя дзейнасці па ўсей шырыне вось гэтага нечаканага абразаваўшагася фронту з нямецкіх фальшырм'ягераў, раскіданых групамі, але ўсё ж такі актыўна дзейнічаюць. Нямецкія фальшырм'ягеры дачакались нямецкія танкавыя дывізіі. Гэта ў нас і, па-моему, Лейбштандарт і іншыя эсэсаўцы. Хлопчыкі дачакались танкаў, а танкі ўжо, ну, просто пехоты і адной сваёй рашучасцю ты не стрымаеш. І вось танкі і два тыпы элітнай пехоты, гэта эсэсаўцы і дэсантнікі, яны, ну, даводзяць да таго, што праз 3-4 дня Галандыя такі капітулюе. Але вось той факт, што ўсё пайшло не за планам на 80%. То есть, ну, усюды, дзе толькі было магчыма, немцы абасраліся. То есть, ну, як толькі галандцы вырашылі, што не, ніхера, мы аказваем супраціў, нічога не заработала. То есть, ні адзін аэрадром не ўзят. Там ўсё ўвесь час пацеры, трэба пераналажваць арганізацыю падроздзелаў і толькі потым штурмаваць. Але галандцы падклалі немцам свінню і вывезлі 1350 пленных вось гэтых фальшырм'ягераў у Англію. Все расстроились, таму што ну, гэта амаль што палова дэсанта. Гэта амаль што там вельмі сур'ёзныя пацеры, сур'ёзныя страты. І як бы ўсе вельмі, ну, не понялі, што з гэтым рабіць. З аднаго боку, ну, агульная задача выканана. То есть Галандыя капітулюе. З другога боку, вось мы трэніруем па паўгады гэтых дэсантнікаў, і вось яны пагібаюць аб гэтай тэпліцы з тюльпанамі. Ну, як хтосьці працуе не так. Але вось такое вось пачуццё, што ў рамках вось гэтай эйфарыі, што, ну, бляха, адзін хер працуе. Галандскія аэрадромы былі вывезены з працы, то есть там не приземлялись самолеты, галандская авиация не могла дзейнічаць належным чынам. І ўсё ж такі немцы, яны закрепились, яны не далі галандцам сканцэнтравацца на абароне ад наступаючай пехоты і танкаў. Так. Хоць яны, ну, паразбівалі вельмі дэсантнікаў. То есть там і страты, і невыкананыя задачы па заняццям аэрадрома, але ўсё ж такі вось гэта тэмка, што, ну, праціўнік адвлячон вось гэтымі дэсантамі, яна запрацавала. Ну і немцы такі, ну, бля, адзін хер. Не вельмі добра, але ўсё ж такі спрацавала. Ну, добра, будзем штосьці з гэтым рабіць далей. А што калі мы будзем выбрасваць адразу багата дэсантаў і ў багата мест? Ну, мабыць, тоже запрацуе. Але ўсё ж такі вось гэтая тэмка, што як толькі праціўнік вырашае аказваць супраціў, дэсант сразу перастае працаваць, так як задумвалася, і он не было улічана належным чынам, просто не было улічана. Таму што немцы, яны працягнулі вось гэту сваю тэму з парашутам Сальваторы, там, дзе адна кропка крэплення ўсіх строп, і чалавек ляціць уніз, і там, плашмя, шчыра кажучы. Тое, што парашутісты, яны прыгаюць там толькі са сваімі асабістымі вальтерамі і люгерамі, і ім трэба шукаць потым гэтыя яшчыкі, кантэйнеры з зброей, там, з вінтоўкамі, з пісталетамі, пулемётамі, з пулемётамі. То есть, ну, немцы адклалі вырашэнне гэтай тэмы і, шчыра кажучы, назаўсёды. Ну, яны не зрабілі правільных вывадаў. То есть, ну, ось у рамках задачы акупаваць Нідерланды ўсё спрацавала, але ось, ну, проработана належным чынам не было. Ну і мы плавно двигаемся на год уперад. 20 мая 1941 высадка на выспу Крыт. І тут мы
зноўку атрымліваем гэта такое, ведаеш, страннае пачуццё дэжавю. Што мала што змянілася ў тактыцы. Амаль што. У нас вельмі багата самалётаў, вельмі багата планераў. І ў нас генерал Фрайберг з брытанскай стараны, з брытанскага боку, і Курт Штуден з нямецкага боку. І два нюансы. Брытанцы, яны вось таксама зразумелі вось гэты галандскі опыт, але не ў той бок, які яны, як гэта кажучы, чакалі. Таму што яны чакалі, што немцы будуць выкарыстоўваць дэсант, але як тое, што ўспамагательнае. Як дапаможнік. Яны чакалі дэсант з мора. І немцы, яны, сапраўды, яны арганізавалі два гэтых самых італьянскіх эсмінца. Адзін з іх звалі нават Луппо. Ваўчонак, а не тое, што ўжо ўсе гусары бегуць шуткаваць. І што? Яны арганізавалі дзесьці пад 2-4 дзясяткі невялічкіх рыбацкіх лодак і параходаў. Брытанцы пад гэта арганізавалі 3 эскадры і, шчыра кажучы, гэтыя 3 эскадры гэты дэсант патапілі. Але гэта адбылося 22 мая. Але ў нас высадка пачынаецца 20 мая. Фальшырм'ягеры грузяцца на 500 самалётаў яшчэ больш планераў і усім гэтым дабром ляцяць на Крыт. Яны высаджваюцца ў 4 раёнах. І вось фішка ў тым, што ў 3 раёнах яны па-за аэрапортам. І там нямецкія дэсантнікі дзесьці паспяхова, дзесьці сярэдне паспяхова. Яны высаджваюцца, займаюць 1-2 дзярэўні і трымаюцца. Брытанцы іх не выкідваюць, не вядуць з імі актыўны бой. Чаму яны чакаюць марскі дэсант? Ось гэта 3 зоны высадкі. Мы перайдзем на 4-ю, яна жа першая. Першая зона высадкі — аэрадром Малеме. Или Малеме. Это аэрадром у заходняй часткі выспы Крыт. І там пачынаецца ось таксама высадка на аэрадром нямецкіх дэсантнікаў. Але праблема ў тым, што ось тая група, якая непасрэдна высаджваецца на аэрадром, яна попадае пад агонь новазеландскіх батальёнаў на высоце 107, якая дамінуе над аэрадромам, і іх амаль што знішчваюць. То есть там со 120 чалавек знішчаць 110 чи 112. То есть там брытанцы таксама вырашаюць абараняцца, і ў першы дзень, вот весь гэты 20 траўня 1941 года, брытанцы трымаюцца. Нямецкія фальшырм'ягеры церпяць пацеры. То есть там страты і страты. Але ноччу немцам просто пашанцавала. Хтосьці пераразае камунікацыйны тэлефонны кабель паміж вось гэтымі батальёнамі, якія трымаюць аэрадром. Батальён, які быў вось на гэтай высоце, ён лічыць, што як бы няма связі, паўсюды ідзе бой. То есть, немцы, яны хоць, яны вось не занялі аэрадром сам, але вось па кругу, вось па ўсім гэтым кушчам, па ўсім гэтым рэчкам, аўрашкам, везде, дзе толькі маглі яны прызямліцца, яны вось арганізоўваюцца хоць у якія-небудзь групкі, і стараюцца весці бой. То есть яны пастаянна вядуць вось бой з англічанамі. Англічане такія, бляха, ось зараз мы будзем у кальцэ, у акружэнні. І вось так, з-за кошт таго, што няма сувязі, адыходзіць першы батальён, другі батальён і трэці батальён, і к раніцы 21 мая немцы займаюць аэрадром Малеме. То есть, просто вось гэты цуд міскамунікацыі.
Ну, гэта від дыверсія, хутчэй за ўсё. Ну, Ці проста гэта, была... гэта не то, што дыверсія, то есть увесь дзень 20 мая сувязь працавала. То есть толькі за кошт таго, што хтось вось з гэтых фальшырм'ягераў, ну, вось гэта абучэнне, дасведчанасць, матэрыяльныя рэсурсы, які ўкладзены ў непасрэдна у фальшырм'ягера як чалавека, як ваеннага салдата, да? Ось яно рашае. От чэл нашоў гэты провад, перарэзаў, і гэта па ітогу справакавала адыход 3 батальёнаў і ўсё, у іх аэрадром. Ну, была б хоць нейкая добрая камунікацыя, там радыё, напрыклад. Ну, ўсё бы запрацавала, то есть яны бы занялі. Усё было бы як трэба. Немцы бы не занялі. Англічане бы далей трымаліся. І вось англічане адыходзяць, немцы займаюцца аэрадром, ім далетаюць юнкерсы, якія прызямляюцца, высаджваюць уже людзей і взлетаюць дальше. То есть гэта ўжо не парашютны дэсант, а іменно аэрамабільная перавозка. І далей уже немцы арганізоўваюцца, выстаўляюць перыметр і далей двигаюць у наступ, яны давяць англічан. Англічане вырашаюць контратакаваць, але контратака не сагласаваная. І тое, што павінна было быць начной контратакай з 21 на 22 траўня, атрымліваецца контратака раніцай днём 22 траўня, і немцы яе адбіваюць. Немцы больш кваліфікаваная пехота. То есть пакуль яны выкідваліся з бог весь якім узброеннем, так, і брытанцы трымалі свае пазіцыі, ну, немцы нічога не маглі зрабіць. А вось калі немцы нармальна абаснавались, получылі падтрымку транспартнай авіяцыі і цяжка ўзбраенне, там, ну, мінамёты, небольшие там гарматы, 75 мм, гэта ўсё. Адразу немцы ўсё. І, ну, іх уже оттуда не выбіць. Ось 22 мая брытанскія караблі, яны рассейваюць нямецкі дэсант. Не гледзячы на гэта, часть з гэтых там всякіх там чоўнаў, яна даплывае да острава Крыт. Але, ну, крытычна яны нічога не вырашаюць. Гэта чыста ось дэсантная аперацыя, то есть, ну, флот Рихтхофена, ён працягвае вазіць дэсантнікаў, ну, па паветраному масту і бомбіць брытанскія караблі. То есть там нават 3 крейсера і 4 эсмінца топіць нямецкая авіяцыя. То есть там прям цяжка. Брытанцы разумеюць, што ось всё. Марскога дэсанту не адбудзецца, а усе як то кажа, усе сілы, усю моц немцы ўкладаюць у фальшырм'ягераў, у воздушны дэсант. Брытанцы пытаюцца выбіць іх ось з астатніх зон, але все, элітная пехота закрепилась, элітная пехота атрымала ўзброенне, не атрымліваецца. Ну і далей немцы просто крок за кроком выцісняюць, выбіваюць брытанцаў ось ва ўсіх местах. То есть там абарона трымаецца, але не вельмі сильно, не вельмі доўга. То есть там, дзе немцы вырашылі захапіць, яны праламваюць абарону, группы просачиваются, вклиниваются в фланги поміж подрозділами, і все, как бы оборона сыпется. Ну і 26 мая траўня генерал Фрайберг, ён вырашае, што як бы ўсё, хлопчыкі, мы эвакуюемся, і гэта ўсё адыходзіць на эвакуацыю на паўднёвую частку выспы Крыт. Але ўсё ж такі з 22 тысяч салдат фальшырм'ягераў немцы страчваюць 6 тысяч. То есть гэта амаль што траціна. Это немаверныя страты для склада, які ось у настолькі важкай сітуацыі, так, яны самаарганізоўваюцца і працягваюць бой. І дабіваюцца поспехаў. І тым не менш, ось толькі за кошт таго, што брытанцы яны чакалі марскі дэсант, і пакуль яны не ўпэўніліся, што марскога дэсанта ось такого масавага не адбудзецца, яны не двигалі.
яны вось як галандцы не вырашылись дабіць дэсант. Ну як ітог, вось немцы зноў усіх перабаролі, але пасля такіх страт вырашылі, што не, ось больше такіх вот дэсантных аперацый, калі мы там за першыя гадзіны страчаем больш, чым за ўсё астатняе наступленне, ну не. Гэта просто бессэнсоўная трата. І вось Люфтваффе і Фальшырм'ягеры, яны вось гэты урок засвоілі і больше такіх высадак не рабілі. Так. Ну, і на гэтым як бы гісторыя вось такіх именно ВДВ-шных высадак у немцаў яна заканчваецца. Да, 22 чэрвеня яны таксама прымаюць учасць, атакуюць аэрадромы, захватваюць масты там, дзе з гэтым на гэта не хапае сілу Бранденбурга 800, але вось такіх маштабных высадак не, больш не адбываецца. Ну, на гэтым гісторыя ВДВ з Трэцяга рэйха можна лічыць вось закончана. Іменно як ВДВшных сіл, то есть калі мы выбрасываем вось гэта ўсё чуда дзесьці па-за лініяй фронту, і яно вырашае нейкія задачы. Мы можам зараз крыху упамянуць, таксама крыху павярнуцца ў 1940 год у Японію. Канец 1941 года. То бок яны, калі пра Японію, то яны ўзялі гэтую... Яны ж уже былі саюзнікамі, так, з немцамі? Так, яны ўжо былі саюзнікамі, нямецкія саветнікі прыехалі ў Японію і... Навучылі, карацей. Ну, навучылі карацей, але японцы зразумелі, што вось гэта тэма, калі мы выбрасываем багата народу па-за лініі фронта, гэта какая-то хуйня. Ну, у іх все-таки самурайская традыцыя. Там індывід вырашае. У них не то, што самурайская традыцыя, яны понялі, што вось гэта трэба рабіць у групамі до 300 чалавек. То есть там, ну, з той інфармацыі, там, шчыра кажучы, там батальён 300 чалавек, рота там па сотачке. Гэта ўсё дзеліцца на ўзвады. Узвады вось закідваюцца таксама на аэрадромы, але ў значна меншых колькасцях яны іменно больш рэйдавыя групы. Але, ну, не штурм. Гэта, ну, не штурм вялікай колькасці. Японцаў гэта Тэйшин Шудані. Это именно ВДВ армії Японіі. Яны з верасня 40-го года, іх там першы праобраз гэтых сіл прымаюць учасць у баях за Палембанг. Гэта у нас сучасная Індонезія. Потым баі за Філіпіны, выспу Лейте, выспа Лузон. І з Лузона іх уже выбіваюць амерыканцы. І именно дэсант арміі, ён больше не ўдзельнічае ў рэйдах. То есть там гісторыя была ў тым, што яны пачалі дзейнічаць як актыўная элітная пехота. Вось у гэтых астраўных часцінах, якія там адрызаюцца амерыканскім флотам, але вось гэтыя рэйдавыя хлопцы, они там ёсць, трымаюць маральку, праводзяць рэйды па амерыканскім тылам, але там не скажу, што былі нейкія такія вось вялічэзныя аперацыі. І апошнія групы вось гэтых дэсантнікаў Тэйшин Шудані, яны былі разгромлены на Акінаве. Но фішка ў тым, што ў Японіі заўсёды ёсць такая тэма, што падчас рэвалюцыі Мэйдзі все, што датычыцца флота, гэта был клан з обласці Сацума. То есть, калі ты чуеш вось дзесьці-небудзь там пра Японію, штосьці звязанае з Сацума, гэта заўсёды флот. А вось тое, што заведавала арміяй, гэта былі кланы з правінцыі Тося или Тодзя. Вось у Тодзя быў Тэйшин Шудані, а
авіація, а ось флот Японії, ось тих, хто з Сацуми, у них був же Дай Ніппон Тейкоку Кайгун Коку Хомбу, они же Рикю Сентай. Это были парашютисты флота. То есть парашютисты армії, парашютисти флоту. Ну, типа, ось. Вельми важная деталь, карацей. Да, вельмі важная деталь. Ось, как бы, і там парашютисти, а рабілі яны тое ж саме. То есть гэта выключна рэйдавы падроздзел. І нічога было з гэтым, ну, не парабіць. Яны таксама былі у галандскай Ост-Індыі. Былі рэйды, апошняе, што яны планавалі, гэта зрабіць рэйд на Марыанскія астравы, каб знішчыць самалёты Б-29, якія бамбілі Токіо ў 45-м годзе, але, ну, аперацыя адкладвалась і не была зроблена дэкапітуляцыя ў 45-м годзе. У 44-м годзе парашютыстаў флота поўнасцю знішчылі на острове Сайпан, але ўсё ж такі іх аднавілі і гатовліваюць да гэтай новай аперацыі, але яна так не адбылася. Ну што, давай мы павернемся до 22 чэрвеня 41-го года. Мы уже абазначылі, што фальшырм'ягеры яны крыху паўдзельнічалі, але именно як дэсантных аперацый не было. Ну, трэба адзначыць, што Савецкі Саюз ён зрабіў адну вельмі ўдалую дэсантную аперацыю 3 кастрычніка 1941 года. Бой вядзе другая танкавая група Гудрыяна, яна наступае на Москву з поўдня. Ось Арол, Мцэнск, Тула, Москва. То есть з гэтай стороны. І фішка ў тым, што другая танкавая група яна прорывае фронтам каля Бранска і Воронежа, ось на тым участкі, і ідзе на Арол. І у Арле няма ніякіх сіл, якія маглі бы гэту групу хоць стрымаць, хоць неяк. То есть там просто ось, ну, хаць едзе ў пустату, і гэта пустэча вядзе яго да Москвы. То есть там, ну, нікога няма. Як Прыгожин. Ну да, як Прыгожин. Усе чакаем. Ну, короче, вот, да. І што робяць стаўка Верхоўнага галоўнага камандавання? Яны вырашаюць перакінуць 5-й воздушна-дэсантны корпус, гэта 6000 чалавек, пад горад Арол. 3 кастрычніка з раніцы у нас высаджваецца 500 дэсантнікаў непасрэдна у места Арол. І яшчэ 500 на Аптушанскі аэрадром Дасааф. Ну і астальныя дзесьці па ваколіцах. І вось увесь дзень 3 кастрычніка яны трымаюць, яны утрымліваюць танкавую групу Гудрыяна і не даюць ёй прарвацца праз Арол у напрамку да Мцэнска. То есть за гэты час, ось за гэты дзень, то яны стрымлівалі Гудрыяна, прыбывае корпус генерала Катукова. Ну там нават не корпус, там механізаваная брыгада, наладжваюць хоць нейкую абарону у раёне Мцэнска, і ўжо ўсё, калі Гудрыян нарэшце выбівае савецкі дэсант з Арла і ваколіц, ён сутыкаецца з корпусам Катукова пад Мцэнскам, і уже ідуць баі. Ну, задачу дэсанту паставілі якую? Затрымаць. Хоць насколькі. Вось хоць насколькі яны затрымалі, але у нас што зноў адбываецца? Высадка ў мястэчка і на аэрадром каля мястэчка, дзе няма праціўніка. То есть высадка адбываецца, шчыра кажучы, вось, ну, чыста. То есть пачатак быў такі. Потым уже з'явіліся танкі, і дэсант уступае з бою. Да, збольшага з калёс, але высадка именно прайшла ось спакойна. У іх быў час развернуць войскі. Ось такая ось сітуацыя. І што далей адбываецца?
Далей саветы думаюць, што ну трэба як-небудзь яшчэ паспрабаваць, а то ну чаго не. Вроде бы ну тэмка зработала. То есть першы дэсант і збольшага ну, нормально. То есть пастаўленая задача выканана. Далей у нас ідзе Вяземская воздушна-дэсантная аперацыя з 8. Так, як у нас будзе январ, я запамятаў. Студзень. З 18 студзеня по 28 лютага 42 Снежень, прабач, снежень. Снежень. Вот. С 18 снежня по 28 студеня. Высадка была неудалая. Хотели высадить 7000. Высадили не у всех. Частку не там. Згублено оборудование. Немцы на эту высадку отреагировали ну ніяк. Войскі з фронта не адвялі, а тыя, што астались у тылы, ну яны з больш-меншага паспешна стрымлівалі вось все гэтыя спробы дэсантнікаў неяк взаимодзейнічаць, нейкіх атакаваць. То есть выбросілі, ніводнай задачы не дабілись, по ітогу усе гэтыя часціны савецкага дэсанта іх прыйшлось выводзіць там тропамі да 10-й арміі. Ну і таксама і дапамагалі іх нават эвакуяваць кавалерысты Белова. То есть там, ну, просто у нікуды. Потым ужо ў 1943 годзе трэця спроба. То есть, ну, бывае, першая получилась добра, другая получилась ніяк. Ну, трэця, мабыць, получыцца. І гэта ў нас канеўскі дэсант, дніпроўскі дэсант, ну, як яго не назаві. Гэта у нас 24 верасня по... Так, што ў нас за кастрычнікам ідзе? Лістапад. Вось. По 28 лістапада. Выкінулі 4500 парашутістаў, 230 з іх выкінулі не там, дзе хацелі, а над сваёй тэрыторыяй. Так бяспечней. Да, так бяспечней. І вось з бегам першага дня 25 верасня 692 дэсантніка з 4500, а по факту 4300 знішчаны і яшчэ 209 захоплены ў палон. За весь час аперацыі 3500. То есть амаль што ну з дэсанту засталася 1000. Ни одной цели не добились. Ось просто ось худший вариант развития событий, вот как у тых же немцев под там каким-нибудь аэродромом в Голландии. Там они убились об теплицы, тут, блядь, убились не об что. Здесь зноў советский десант, здесь зноў загинул под Киевом. Ну, так бывает. Традиция. Дай бог, что попозже было раз. Ну да. Ну, ось якось так. Пасля Саветы зрабілі чацвёртую дэсантную аперацыю падчас уже маньчжурскай наступальнай аперацыі супраць квантунскай арміі, то есть гэта дальні ўсход. Там не масавы дэсант, там таксама з самалётаў Ли-2, они же Douglas C-47 Dakota Skytrain. Ну, так атрымалася. Всё сваё рабілі. Яны выкінулі дэсант на некалькі аэрадромаў. Японцы былі ўжо вельмі дэмаралізаваны сітуацыяй, не чакалі дэсанту. Ну, за кошт гэтага вельмі кароткія сутычкі і вельмі вопытная савецкая пехота быстро захапіла. То есть, ну, вось там, дзе праціўнік не рашае абараняцца, там, ну, не працуе. Ну, не хочаце, не хочаце. Наадварот, дзе тебе не чакаюць, там яно працуе, а дзе чакаюць, там уже праблема. Не, там іменно не, так іменно што можаш чакаць, можаш не чакаць, але ось як толькі праціўнік не вырашае чыніць супраціў дэсанту, дэсант працуе. А ось як толькі хоць неяк, хоць штосьці, хоць яксе, там зразу ўсё вельмі сумна. Ну ось. Мы павернемся яшчэ крыху назад. Лістапад 42-го году.
1942 год, саюзнікі ў першы раз адкрываюць другі фронт. Аперацыя Торч. Яна же аперацыя Факел, гэта спроба выбіць вішыстскую Францыю і закончыць прыгоды афрыканскага корпуса вермахту ў паўночнай Афрыцы. 39 летакоў і 47 Дакота Skytrain. То есть гэта вось тыповы летак, што для брытанцаў, што для амерыканцаў. Яны выкідваюць 509 парашютна-пехотны падроздзел і вязуць яго дзесьці там у французскае там Марока туда. Саюзнікі спрабуюць вось сваю першую дэсантную аперацыю, спрабуюць вельмі цудоўна. З 39 летакоў далятае толькі 30. 67 дэсантнікаў інтэрніраваны ў франкійскай Іспаніі. Так бывае. І збольшага хлопцы даляцелі датуда, дакуды яно прадпалагалася, да? Але ніякіх задач яны там не вырашалі, таму што то іх то раскідала, то сё, і як бы, ну, вроде бы даляцелі. Супраціву вішысты ім не аказвалі. Ну, за кошт гэта, ну, там, пацер няма. Там, страт няма, ўсё добра. На гэта ўсё, канешне, паглядзелі, ну, вроде бы канцэпт працуючы, але трэба, ну, штосьці з гэтым рабіць. Ну, у цэлым, як бы, 30 з 39, бывае, хлопчыкі заблудзілись, але ў цэлым, ну, можна давазіць людзей. Саюзнікі вырашылі, што працуе. У дадатак да гэтага у іх был вельмі багата спроб з дэсантнымі аперацыямі камандас. То есть гэта не дэсантнікі ў той, як фальшырм'ягеры. То есть брытанскія камандас гэта адпаведнік Бранденбурга 800. Невялічкая група, невялічкая цель, выкінулись з самалётаў, прызямлілись, дабяжалі, знішчылі, забралі, штосьці там скралі і паўцёкам. І там гэта работало. Ну, работы ў малым давайте масштабировать на великое. Вось первое масштабирование на великое, ну, не пайшло. Крочым далей. Ліпень-жнівень 43-го года. З 9 ліпеня по 17 жніўня саюзнікі ў другі раз адкрываюць другі фронт і робяць высадку на Сіцыліі. Знакамітая аперацыя Хаскі. Збольшага ўсе даляцелі, але вецер паветра раскідала дэсантнікаў, і яны не змаглі арганізавацца ў значныя групы, якія маглі б што-небудзь рабіць з праціўнікам. То есть, ну, дэсантнікі ёсць, на разбітыя, але іх багата, маленькіх разбітых груп, яны не могуць арганізавацца ў штосьці вельмі такое, ну, сур'ёзнае. І зноўку проста амфібійная высадка, марпехі, брытанскія, амерыканскія, яны робяць большую справу, але ось гэтыя рассредоточаныя групы, яны робяць прымерна тую ж самую справу, як і немцы ў Галандыі. Куча, просто немаверная колькасць ось гэтых, як ты кажаш, ачагі баявых дзеянняў, так? Гэта просто рассейвае увагу італьянцаў і немцаў, і за гэты кошт яны ось, ну, вядуць распыленне сваіх сіл, то дае шансы для астатніх там амфібійнай высадкі вельмі паспяхова скончыцца. То есть Сіцылію ўзялі. Едзем далей. Ну, саюзнікі паглядзелі, што, ну, як бы да, канешне, плохо, што не атрымалось именно ось такіх больших раёнаў высадкі, дзе можна штосьці зрабіць, але, ну, атрымалось як атрымалось. Мы пераходзім да верасня. А саюзнікі ўжо трэці раз спрабуюць адкрыць другі фронт, і мы зноў у Італіі. Гэта у нас дэсанты пад Салерна і аперацыя Giant 1, то есть Гігант 1. Там двинулись у хай-тек. Закінулі радыёмаякі. І ўжо па гэтым радыёмаякам самалёты ляцелі, збрасвалі дэсант, і там ужо гэта ўсё больш-менш паспяхова дэсантавалася.
быў арганізаваны перыметр, арганізаваны на пляжы там пірсы, пантоны, ну, для таго, каб больш хутчэй высаджваць там танкі, пехоту, там пехоту з цяжкім узбраеннем, вось гэта ўсё. Вось там ўсё спрацавала вось на 10 з 10. Гэта вельмі натхніла саюзнікаў такі, блядь, вось яно працуе. Трэба закідваць радыёмаякі, і вось па радыёмаякам плотна сеяць парашутыстаў там 82-й альбо 101-й дэсантнай дывізіі. Ура, знойдзен рэцэпт. Гэта ўсё было 13 верасня, а 12 верасня мала каму вядомы Антон Скаржэнцаў з дапамогай фальшерм'ягераў і 506-го паветрана-дэсантнага батальёна СС, это ўжо эсэсаўцы, ён вызваляе лучшага сябра бункернага фюрэра Александра Григоровича, это не про гэты год, Беніта Мусаліні. Ось. Антон Скаржэнцаў гэта вельмі вядомы Ото Скарцэні, а вось Антон Скаржэнцаў гэта яго лічыцца першае сапраўднае імя. Ось такі шыфраваўся. Ну, і што мы бачым? Вроде бы працуе. Усё працуе. Знайдзен рэцэпт. Як направіць авіяцыю, то есть гэта радыёмаякі, і пры плотнай пасадкі парашутыстаў у саюзнікаў, ну, ўсё атрымліваецца. Ну, будзе працаваць. Маштабуем далей. І яны запланавалі маштабаваць гэта ўжо на аперацыю Нептун і Оверлорд у 44 год. Але 44 год пачынаецца не з гэта. 44 год пачынаецца з баёў пад Монте-Касіна з 17 снежня па 18 траўня. То есть 4 месяцы і 1 дзень. Дывізіі фальшерм'ягераў, будучы ўжо проста элітнай пехотай, іх дакідваюць у падчыненне Альберта Кесельрынга, і яны займаюць абарону каля абацтва Монте-Касіно. Гэта там, дзе палякам дапамагаў вазіць снарады медведь Войтак. Помнік медведзю Войтаку стаіць каля прыгожага касцёлу, які можна пабачыць адразу, калі вы выходзіце з як гэта у нас кажуць, з дворца цягніковага мястэчкі Сопат. Так што калі нас слышаць пастаянны жыхар Гданьску, то вось ён можа з'ездзіць і там знайсці нам гэты помнік медведзя. Да. Але ўсё ж такі саюзнікі крыху здзівіліся, таму што вось гэтыя дывізіі ВДВ Трэцяга рэйха, яны проста ўжо былі сухапутная пехота. Але будучы у колькасці там суадношанне 2 саюзніка на аднаго нямецкага фальшерм'ягера, да, яны страчваюць за 4 месяцы актыўных боёвых 20 000 асабовага складу. То есть гэта ўсе страты немцаў падчас гэтых баёў, гэта і налёты авіяцыі, і сутыкнення з праціўнікам. Саюзнікі у спробах заштурмаваць Монте-Касіна страчваюць 55 000 чалавек. То есть элітная натрэніраваная пехота ухрызаецца ў землю, вядзе бой. То есть як толькі яна не проста выбрасваецца ў нікуды, а ў яе ёсць доступ до цяжкага ўзбраення, гэта пехота можа зарыцца ў землю і трымаць плацдарм на правым берагу Днепра. Ой, пардон, гэта ж бітва за Херсон в 2022 годзе. Опять гэтыя гістарычныя паралелі. Да. Ну, все одно спасылкі маюцца. Да, все одно спасылкі маюцца.
Ну і мы зноў павяртаемся да тыпавой гэтай варажнечы паміж СС і Люфтваффе фальшырм'ягерам. Падчас усёй другой сусветнай вайны ідзе вызваленчая вайна ў Югаславіі. Там Йосіп Брос Тіта і яго народная армія вызвалення Югаславіі, яны змагаюцца там з немцамі. Немцы вырашаюць, ну там збольшага чыста эсэсаўская тэма. Эсэсаўцы вырашаюць Броза Тіта ўсё ж такі спаймаць і забіць. Яны паглядзелі, што збольшага, што у фальшырм'ягераў, што у саюзнікаў у іх атрымліваецца вось гэтай аперацыі, калі этот точачны удар. Точачны удар вырашана нанасіць 500-м парашютным палком СС, і вось 1000 дэсантнікаў з гэтай клятай арганізацыі закідваюцца на базу, дзе павінен быць Йосіп Брос Тіта, а папутна з гэтым пачынаецца наступленне вось мясцовых калабарантаў і эсэсаўскай дывізіі Прынц Ойген. І ось результат быў проста шакуючым. Байцы Йосіпа Броза Тіта робяць нечакана, яны вырашаюць абараняцца. І як ітог, просто 900 бойцов з 1000, 900 бойцов з 1000 просто загибаюць. То есть партызаны Броза Тіта амаль што знішчваюць 500-й парашютны полк СС. То есть, ну як так, ну просто так атрымалася. Ось яшчэ адзін паказчык. Як толькі дэсант попадае именно у такую ось сітуацыю, калі там ёсць людзі, якія гатовы з ім змагацца, адсутнасць цяжкага ўзбраення, ну, не працуе канцэпцыя вось зусім. То есть як толькі гэта там які-небудзь аэрадром, там які-небудзь спяшчыя датчане, завтыкаўшы ў сэнсе камунікацыі англічане, ну, працуе. Но як толькі там хто-небудзь вырашае трымаць абарону і весці актыўныя дзеянні, ну, не працуе дэсант як канцэпцыя. То есть нават калі гэта вось такая спецыяльная група, там як 500-й парашютны полк СС, якога там і той же Скарцэні трэнаваў. А Скарцэні ўжо правёў сваю гэту вось аперацыю па вызваленню Мусаліні. Ну, не працуе. То есть як толькі там вырашаюць біцца, ну, дэсант амаль што, ну, не стае. Вось гэта ўсё гатуецца там. У дэсантуры ёсць нейкія вады, куды можна лёгка трапіць. І тым самым пераканаць іх, перамагчы. Да, там, ну, всё будзе вырашаць цяжкае ўзбраенне. Ну, і мы пакрыху крочым до двух кульмінацый саюзных высадак. Гэта ў нас аперацыя Нептун і Аверлорд адначасова. І там у нас адбываецца што? Правальваецца аперацыя по усталяванню радыёмаякоў, і за кошт гэтага дэсант раскідваецца по прынцыпу куды Бог пашле. І вось усё. Што великолепно адлюстровано у адным з найлепшых серіалаў пра Другую световую вайну Band of Brothers. Сталёвое братство, тут это типа такого? Band of Brothers, Brothers in Arms, браты по зброю. По зброенню. Да, ось гэтого серіала. Там яны мелкія маленькія групы, гэтыя мелкія маленькія групы, ось таксама як і на Сіцыліі яны вядуць мясцовыя баі, дзесьці ваўлякаюць немцаў, дзесьці іх атакуюць, контратакуюць, але ось чым добры серіал от гэтай Band of Brothers, гэта той сцэнай, калі вось гэтыя дэсантнікі яны збіраюцца ў нешта крупнае якое-небудзь падраздзяленне, і яны затыкаюцца з першай нямецкай танкавай калонай. Там нават не танкавая калона, там просто 3 самаходных штурмавых штуга, ось гэта штук 3 і штук 4 там былі. І ось як бы мы усе такія храбрыя дэсантнікі, ось толькі што мы вот там рэйды, дыверсіі, там знішчыць адну пазіцыю, другую, трэцюю, а ось прыязджаюць хлопцы на сваіх панзервагенах з цяжолым узбраеннем, і там просто ось цэльная минута, немцы іх трушаць, прыжымаюць да зямлі, нічога не могуць зрабіць.
Вось гэта вельмі трэнаваная пехота без цяжкага ўзбраення падтрымкі танкаў, артылерыі, авіяцыі. Просто, ну, беспомощнасць. Ну, просто нічога не могуць з імі зрабіць. І толькі вось той момент, што там вось 1 минута по фільму ідзе вось гэта вось кровавая, вот пачынаецца гэта кровавая баня, калі немцы з самаходак просто трушаць гэты дэсант ушчэнт. Толькі той факт, што там з'яўляюцца 3 шэрманы, якія збіваюць вось гэтыя штугі, адбіваюць гэтую атаку, уратоўвае дэсант. Вось гэта просто квінтэсэнцыя ўсяго таго, што мы расказвалі да гэта. Вось як толькі з'яўляецца рашучасць супрацьдзейнічаць дэсанту, так? Дэсант нічога не можа зрабіць. Але вось калі вось гэта элітная пехота разам з танкамі, яшчэ другім цяжкім азброеннем, яна рушыць у атаку, нічога не можа яе зупыніць. То есть вось элітная пехота. Не абавязкова яе закідваць там праз 100, 200, 300 кіламетраў альбо праз 50 кіламетраў па-за лінію фронту. Ёй трэба просто добра трэніраваць. Ну, не абавязкова для гэтага прыгаць парашут. Але саюзнікі ўсё ж такі, ну, получылася збольшага. То есть і тут пракаціла. То есть вот што у немцаў, што ў саюзнікаў, у іх вось гэты першы перыяд дэсантных аперацый, яны ўсе, ну, апісваюцца словам пракатыла. Вот просто, вот, ну, хлопцы спрабавалі на ўдачу, іх атрымлівалось. Но 17 по 25 верасня пачынаецца агарод. Гэта наступленне брытанцаў на Галандыю. І вось Галандыя такое праклятае месца для дэсантнікаў, просто, ну, якісьці крынж. Амерыканцы высаджваюцца в мястэчках Неймеген і Эндховен, і там у іх атрымліваецца. І ўзяць масты, і стрымліваць нямецкія атакі, ну і плюс уже сухапутная армія падыходзіць да іх, і ўсё больш-менш добра. То есть ўсё працуе. А вось самы дальні дэсант брытанцаў, то есть брытанскія дэсантная дывізія, яны высаджваюцца в Арнеме. І там просто піпец. То есть яны, па-першае, высадзіліся не там, па-другое, пакуль яны дашлі, пачалі штосьці занімаць, немцы падцянулі падкрэпленне, і немцы падцянулі туды не абы што. Гэта 9-я танкавая дывізія СС Гогенштауфен і 10-я танкавая дывізія СС Фрунсберг. Гэта адны з самых боездатных часцін вермахта. З Фрунсберг там наёмнікі, угалоўнікі на трафейных, на будзе-якіх тэхніках вельмі апісваюцца, вось, што Фрунсберг, што Гогенштауфен вельмі апісваюцца як дывізіі, якія проста ведуць бой да канца, яны малі вельмі добрых інструктароў на этапе падрыхтоўкі, яны проста знішчваюць брытанскі дэсант і прадвіжэнне што брытанскіх калон да Арнема, нават брытанскія і амерыканскія калоны, якія спрабуюць прарвацца да Арнема, днём яны прабіваюць дарогу, ідуць на Арнем. Увечары немцы сумесна з астатнімі дывізіямі ВДВ і эсэсаўцамі яны зноўкі пераразаюць дарогу, стопяць калону, разбіваюць калону, трэба пачынаць все спачатку. Не працуе. Ось там, дзе высадзілись, быстро падайшла амерыканская і брытанская армія, працуе дэсант. Там, дзе немцы ось маглі адрэзаць перыметр, поўны разгром, стратэгічная цэль не дасягнута. То есть палова Галандыі астаецца за немцамі, і у саюзнікаў не атрымліваецца прабіцца сквозь гэтае ўсё да Германії, каб, ну, пачаць наступленне ўжо па нямецкай земле. Не атрымліваецца. І ось на гэтым саюзнікі падчасалі рэпаў, зразумелі, што не, вось гэты масавыя высадкі вось просто, ну, безумство. Просто не патрэбіцца, не трэба так рабіць больше, вось, ну, з большага ніколі. Ну і пасля гэта іменно брытанцы і амерыканцы, яны такіх вось прям масавых высадак, там дзе у нас ну, што у Аверлордзе, што у Агародзе, там по 1300-1400 летакоў, которые именно десант несут. То есть там
1300 самолетов полетели и выбрасываются. Ну, такого больше не будет. Да гэта толькі потым прыйдуць саветы і пан Василий Филиппович Маргелов, але там тоже будут нюансы. Ну, гісторыя ВДВ ў другой световой вайне і ў такіх масавых аперацыях яна закончваецца. То есть все зразумелі, што гэта ну не трэба рабіць вялікіх высадак, трэба рабіць там штучныя полудыверсійныя аперацыі. Але не ўсе. Французы падчас першай індакітайскай вайны з 13 сакавіка па 7 траўня 1954 года вырашаюць паваяваць з арміяй вызвалення В'етнама і з дапамогай просто невероятнай колькасці парашутыстаў з французскага іностраннага легіёну высаджваюць 9000 парашутыстаў. Вось гэта яшчэ да самой бітвы 20 лістапада 53 года. То есть там за 3 дня яны высадзілі 9000 чалавек. Але потым усё ж такі в'етнамскія сілы з дапамогай мінамётаў, цяжкага ўзбраення, адрызання, зенітнай артылерыі, ну там зенітныя стрэлковыя там цяжкія пулемёты і гэта ўсё. Яны адрызаюць гэты аэрадром пры Дien Bien Phu, акружаюць і перамагаюць вось гэты парашутысты. Усё адно, вось як толькі няма падтрымкі цяжкага ўзброення, дэсантнікі ўсё адно нічога не могуць зрабіць. То есть прыляцець, высадзіцца, заняць раён на кароткі час магчыма. Утрымліваць яго доўгі ці працяжны час немагчыма. Надо тут падзякаваць ўсё ж такі в'етнамцам, таму што вот за першыя 2 дзесяцігоддзя пасля другой сусветнай вайны у французскім іностранным легіёне была куча эсэсаўцаў і фальшырм'ягераў. Все-таки в'етнамцы дабілі, зрабілі нам вельмі карысную справу і дабілі ўсіх гэтых вайсковых злачынцаў у сябе там у мястэчка Дien Bien Phu. То есть ну, таксама не атрымалася ў дэсантнікаў ось штосьці зрабіць іменно такого надзвычайнага. То есть прыляцець, высадзіцца, заняць, да, утрымліваць, вести актыўнае баявое дзейнасць не. І тут амерыканцы яны перасмысліваюць канцэпт дэсантных аперацый і яны пераходзяць на аэрамабільныя аперацыі з дапамогай верталётаў. І тут мы зноў павяртаемся до нашага любімага Мэла Гібсона і фільма «Яны былі салдатамі». Гэта 14-18 лістапада 65 года і бой у даліне ракі Ядранг или даліна ракі Дранг. США воюе проти В'єткона. І ось там наконец-то яно ўсё запрацавала, але запрацавала вельмі спецыфічна, тому што там падтрымка, вельмі плотная падтрымка авіяцыі у выглядзе верталётаў, ну і проста звычайная авіяцыя, плюс артылерыя. І вось калі з'яўляецца магчымасць именно аэрамабільна даставіць тренаваную пехоту з дапамогай плюс дапамога артылерыі і авіяцыі, тады яно работае. Ну і там так яны сковваюць сілы В'етконга і аперацыя В'етконга по якому-небудзь наступу ў 65-м годзе або на пачатку 66-го года ну немагчыма, тому што амерыканцы по факту грамяць іх у гэтым баю. Але гэта не паветрана-дэсантная аперацыя, гэта аэрамабільная аперацыя. То есть гэта больш усяго схожа на то, што было у аэрапорце Гастомель. То, што мы бачылі 24 лютага 22 року. То есть именно доставка на верталётах. То есть так яно работае. Ну, потым у нас што было? У 67-м годзе шестидзённая вайна Ізраіля проці арабскіх стран. Потым была вайна суднага дня у 73-м годзе. Там Ізраіль высаджвае дэсанты, але ён высаджвае, ну,
не падроздзелы, якія там за фронтам рушаць праціўніку там снабжэння ці што-небудзь, гэта дыверсійныя падроздзелы. Яны выводзяць з строю авіяцыю, пункты ўпраўлення, пункты радыалакацыйнай барацьбы і гэта ўсё. Ну, ССО. То есть парашутаванне толькі метад дастаўкі. Але вось гэта тое, што мы там займаем плацдарм, а потым да яго ідуць сілы, не так яно працавала. Ну і у 83-м годзе высадка США на Грэнаду. Таксама была парашутная высадка, але ну Грэнада просто не мала ніякіх магчымасцей чыніць супраціў амерыканцам. Ну, няма. Яны, можа быць, і вельмі хацелі, там была бы якая-нибудь вельмі трагічная гісторыя амерыканскіх парашутыстаў, але там просто, ну, адны былі паўны рашучасці, другія былі паўны страху і не вельмі вялікага жадання абараняцца. Таму вось так. Ну, вернемся все-таки до Василия Филипповича Маргелова. Героя. Да. Ну, вот чехи нам бы так не сказали. Яны б з тобой вельмі паспрачаліся. Закончыўшы Другую сусветную вайну, ён уже такі атрымлівае там першыя генеральскія звёзды, вельмі ён выдатна ваяваў, але у пехоце. То есть чалавек не прыгае, не летае, але ўсё ж такі вось ідэя гэтых аэрамабільных аперацый яго захапляе. Плюс у яго быў вельмі цікавы экспірыенс, калі ён быў маёрам, альбо кажучы гідрамаёрам, ён камандаваў марпехамі. То есть гэта амфібійныя часціны, гэта абарона Ленінграда, і вось гэта тэма, што можна кагосьці кудысьці высаджваць за лінію фронта. Ўсё ж такі, відаць, Васілія Філіпавіча зацепіла. Ну і ён пачаў планаваць уже сучасныя расійскія ВДВ, то есть савецкія і расійскія ВДВ. Фішка была ў тым, то гэта войскі, якія не высаджваюцца і ведуць бой. Гэта войскі, якія высаджваюцца ў пустэчы, напрыклад, паміж арміямі праціўніка. То есть гэта была вось тэма, з якой нагоды мы наносім першы ядзерны удар па краінам НАТО, там абразуюцца брэшы, пространства, куды можна весь гэты дэсант упхнуць, там ён можа весці бой з якім-небудзь мясцовымі сіламі самаабароны, захапляць раёны, гарады, мястэчкі, дэмаралізаваць кіраўніцтва дзяржаў і змушваць іх да падпісання капітуляцыі. План быў такім. Але першы абезаружваючы ядзерны удар, і гэты удар, ён павінен абяспечыць адсутнасць сродкаў ПВО. Вось тое, што кашмарыла, напрыклад, немцаў, брытанцаў, амерыканцаў, груба кажучы, вось там на плашадзях там 3 на 4 кіламетры, так? То есть там раён сасредатачэння вось гэтых сродкаў зенітных. Зараз яно кантралюе там 100, 200, 300 кіламетраў, і проста немагчыма арганізаваць эшелон, у якім пройдзе вось гэты дэсантная дывізія, дэсантная армія. Іменно з гэтай нагоды мы увесь расійскі дэсант мы бачым у баях за Аўдзеўку, у Серабранскім лясніцтве, у баях за Херсоншчыну, за правы бераг. То есть там просто яны у акопах за сваімі аўтаматамі, но просто вельмі такая матываваная, трэнаваная пехота. Не працуе, таму што нават падчас гастомельскага дэсанту Расія панесла страты асабовага склада іменно падчас пралёта верталётаў над кіеўскім вадасховішчам. Гэта ось налічча пераносных зенітна-ракетных комплексаў. Яно закрыла магчымасць усіх ось гэтых дэсантаў. Таму што нельга ўзяць высокую высоту, каб пераадолець вось гэты раён, дзе будуць мабільныя групы ЗРК. Таму што, ты пачні там людзей выбрасваць, они у цябе пачнуць далетаць абмарожаныя, і
какими-нибудь цудоўнымі воспаленнями там лёгкіх, нырак і яшчэ чаго-небудзь. А ты спусціць паніжэй, і у цябе атрымаецца тое, што і падчас ратацыі украінскіх вайсковых у данецкім аэрапорту, калі сепаратысты збілі з военно-транспартны самалёт. Ну, не працуе, то есть сучасныя сродкі супрацьпаветранай абароны, яны просто закрылі магчымасць для дэсантных аперацый. То есть, ну, увесь сэнс гэтых прыжкоў з парашутам гэта дэманстрацыя моцнай фізічнай падрыхтоўкі, нічаго больш. Ну і смеласці, таму што ну в эту хуйню прыгнуць, з адной лятаючай херні прыгнуць у нікуды да зямлі, гэта ўсё-такі трэба быць смелым чалавекам. Не забывайся яшчэ пра беларускі спецназ, які там вужоў ламае аб калены і так далей. Гэта чыста паказуха, фізычная тэма. У нас вот ось так яно работа. Ну і адзіная аперацыя, якую Васілій Філіпавіч спланаваў, асушчасціў, паўучастваваў, паўдзельнічаў, яна рэальна атрымалася з дэсантнымі сродкамі, з савецкімі ВДВ. Гэта у нас аперацыя Дунай, 68 год, уварванне ў Чэхаславакію. 2 гадзіна ночы 21 жніўня передовые падроздзелы 7-й воздушно-десантной дивизии высаживаются на аэродром Рузине. То есть зноўку у нас аэродром, высадка десанту на аэродром, блокирование аэродрома. Я уже, ну, не толькі на адзін гэты чэшскі аэродром, але і на другія таксама адбыліся схожага тыпу высадкі, а уже потым прибываюць военно-транспортная авиация, там Ан-12 и астатнія самолеты, уже там больше десантников выходит именно там. То есть, ну, успешный десант работает только тогда, коли ему не решают оказывать сопротивление. И вот мы плавно переходим до 24 февраля и 2 красовика 2022 года. Россияне атакуют аэродром Гастомель, яны его займаюць, к вечару их выбиваюць оттуда. І толькі пасля таго, калі прыйшла цяжкая тэхніка, яны зноў змаглі заняць гэты аэродром. То есть толькі калі ўжо там на другі дзень прыйшлі там танкі БМД і БМП, яны змаглі ўсё ж такі заняць гэты аэродром. Но сама ідэя дэсанту альбо аэрамабільных часцін, яна працуе толькі тада, калі ёсць зона высадкі, якую праціўнік зараз не кантралюе, не абстрэльвае і не мае рашучасці там змагацца да канца або не хапае сіл. З украінцам у данным выпадку не хапіла сіл, каб змагацца з калонамі цяжкой бронетэхнікі, якія ўжо вось там чырыка, блядь, шлі па дароге да Гастомеля. То есть толькі за кошт таго, што ну, не хапіла цяжкага ўзбраення, именно на тым участку яны не смаглі канчаткова адбіць аэродром. Але той факт, што аэродром быў адбіт у першы дзень, ну гэта чыстая Голландыя, курс-студэнты Голландыя просто. Ось. Толькі мы замянілі парашютны дэсант на верталётны. Вот, ну так, гэта чыста курс-студэнты Голландыя. К вечару ўсё адбіта. Толькі вось падход там танкавых дывізій СС или там танкавых расійскіх армій, яны абяспечваюць магчымасць вось гэтай элітнай пехоце заняць гэты аэродром. Але ўсё ж такі нават у 40-м годзе немцам удалося выканаць сваю задачу па аэрадромам у Голландыі, таму што яны вывелі аэрадромы з аперацыйнай прыгоднасці. А тут ужо украінцы, яны вывелі аэрадром з аперацыйнай прыгоднасці. Так? І такім чынам галоўная мэта, задача расійскага дэсанту не была выканана. То есть, ну, па факту, ну, дэсант усё. То есть, як все зразумелі, што як толькі дэсант, просто хоць нейкая рашучасць яму супраціўляцца, дэсант не запрацуе. У дэсанта няма цяжкага ўзбраення, ён не запрацуе. Вось расейцы за першыя некалькі гадзін адстралялі весь свой боекамплект цяжкага ўзбраення. То есть, ну, все, не працуе. Максимум все, што яны змаглі взяць з сабой, гэта некалькі стрэлаў, важкія кулямёты, і ўсё.
некалькі часоў бою яны вымушаны адступаць. Яны вымушаны пакінуць аэрадром. Всё. Таму дэсант гэта была цікавая канцэпцыя, яна працавала пры умовах, калі праціўнік быў нерашучы, ён не жадаў сапраціўляцца. Ці быў напружаны, але ўсё роўна ўсё складаецца да таго, што быў такі дыверсійны эфект. Тыпу ты з гэтага занадта баішся, і ад гэтага ідзе эфект. Да. Вось як толькі эфекта няма, дэсант просто не працуе. То есть гэта у лепшым выпадку добрыя аэрамабільныя часціны вельмі добра трэнаванай пехоты, но не больш. То есть, калі вы хочаце рэальна зрабіць цудоўную армію, вы можете просто звычайную пехоту укласці больш часоў трэнавання. Прыгаць з парашутам не абавязкова. Ну так, укласціся ў вучэбку. Укладвайцеся ў вучэбку, яно будзе працаваць. А так, гэта, вельмі вялікі канвеер па вырабніцтву пантоў, палётаў на 9 мая, там маршаванне строем, і вось гэты там тысяча купалоў у небе нахер нікаму не патрэбных, потому што яно не працуе. Да гэтага маршавання гэта мяне бянтэжыла заўсёды ў школе, калі нават я памятаю лейтэнанта некага запрашалі. Другі клас, там яшчэ што-небудзь на фізкультуры маршаваць. Не, нас вучылі цвітоў 6-м, цвітоў 7, я ўжо не памятаю, калі што, но ўсё роўна я не разумеў ніколі, навошта гэта патрэбна. А вось недавно таксама глядзеў інтэрв'ю украінца сучаснага, так, ужо з цягам вайны, які там даваў гэта інтэрв'ю, і ён казаў, што з статуту ваеннага трэба выключаць гэтае маршыраванне, то навошта нам патрэбна? Тут пагубленне часу і ўсё. Фішка ў тым, што маршыраванне яно прызначалось толькі для адной мэты, каб навучыць вось гэтых людзей дзейнічаць адначасова і ў якіх-небудзь падроздзелах. Жыццё показала, што ось гэта зараз трэба іншы падход. То есть, трэба весці людзей на палігон, ім аб'ясняць, іх трэба вучыць там з халастым узбраеннем працаваць. Вось гэта ганялава у калонках і коробках ні да чога не прыводзіць. Просто ні да чога. Гэта красіва на парадах, гэта не практычна больш нігдзе. Калі вы хотите навучыць армію рэальна ваяваць у сучаснай вайне, бег, сілавыя трэніроўкі, стральба, тактыка, все, марш нікуды не укладваюцца. Это только для гэтых, як называют, чакай, не парадная рота, а караул. Рота параднага караулу. Такім чынам, я лічу, што было вельмі добра прадэманстравана, што канцэпт ВДВ, ён работа толькі калі ваш праціўнік нерашучы і няма ніякага жадання сапраціўляцца. А як толькі ён вырашае сапраціўляцца, у вас проста вялікія страты вельмі кваліфікаванай пехоты, якую вы бы з дапамогай цяжкага ўзбраення маглі бы кінуць на фронт і дабіцца нават большых результатаў. Таму што як толькі гэта ваша вельмі кваліфікаваная пехота апынецца ў сітуацыі, калі да яе прыязджаюць якія-небудзь цяжкія танкі альбо у праціўнікаў ёсць мінамёт і рашучасць сапраціўляцца, вы проста страціце гэтую пехоту ўсю. Ёсць больш эфектыўныя сродкі. Да, ёсць больш эфектыўныя сродкі, і зноўку вырашаць будзе той, у каго цяжкая артылерыя і рашучасць супраціўляцца. В цэлым канцэпт ВДВ ён пераўтворан зараз на нават у Расіі яны не рабілі іменно масавых высадак, таму што нават пад Нікалаевым яны згубілі дэсантны полк, яны спрабавалі штосьці рабіць накшталт гэтых дэсантных высадак, то есть там полностью ўсё было знішчана. Аэрамабільная высадка ў Гастомелі неудача, не дасягнута ні адна мэта. Таму ось так. Именно парашютна дэсантаваныя высадкі гэта закрыты назаўсёды, я лічу, больш не будзе выкарыстоўвацца. А вось тэмка з аэрамабільнымі падроздзеламі яна можа работаць, але вельмі у малых маштабах і вельмі агранічана. Я лічу, што вось на гэтым мой даклад скончаны.
Добра падрыхтаваўся. Столькі фактаў у галаве не месціцца, калі што. Да, я тебе скину в Дискорде конспект, как ты не заблудился. І заблукаў у відах. Да. Ну, а вдруг? Знянацку так. Ось. Ну, на самай справе я праглядзеў вельмі багата дакументалак на гэту тэму. Я бы параіў паглядзець дакументалкі пра дэсантнікаў і фальшырм'ягераў, і дыверсантаў з Карцэні, і пра Бранденбург 800 на канале Неонавыя ілюзіі, Neon Illusion. Там добра пра ўсё гэта распаведзена. Вельмі багата інфармацыі браў адтуль, і таксама я бы параіў яшчэ што. Ёсць такі рускаязычны канал Tactic Media, але там ёсць такі кадр як Пацянін. Ён робіць вельмі добрыя лекцыі по Средиземнаму мору і баявым дзействіям там. То есть там з яго лекцыі я браў інфармацыю пра крыцкую аперацыю. І ёсць беларус з Мінска Максім Токараў, які вельмі тонка троліць сваіх гэтых калег расейцаў, асабліва калі шуткуе пра затапленне знакамітых крейсераў з сакральным значэннем. Там была гісторыя... Ну, збольшага ён дае лекцыі про Тыхі акіян, то есть як адбывалась вайна на Тыхім акіяне. Гэта там 42-43 год, вельмі цікава, раю паглядзець, паслухаць. Ну і яго прыколы, што японцы згубілі вельмі сімвалічны лінкор Хей, названы ў чэсць гары. Роўна так жа, як і расіяне таксама згубілі сімвалічны крэйсер Масква. І там, ну, там вельмі прикольна было абыграна. Он такі кажа, што, ну, зразумець праблему сімвалічных утраты японцаў мы, наверное, зможам толькі калі пераасмыслім трагедыю з крэйсерам Масквы. Не, ён нават не сказаў трагедыю. Калі мы пераасмыслім страту для Расіі другога сімвалічнага карабля, флагманскага крейсера Москва. Там просто было видно, як у ведучага з Расіі ён такой крыху загрусціў. А Максім засмяяўся. Ну, гэта был такі цікавы момант. Гэта сугуба моя інтэрпрэтацыя. Что там здарылася у тебя уже? Поперхнулся. Так смачно рассказывал. Да. Разумею. Так яно і было. Але лекцыі цікавыя, раю паглядзець. На жаль, не на беларускай мове. Але што паробіш. Будзем перакладаць. Ну да, калі будзе гэта каму-небудзь патрэбнаць, там нехта ў каментарях усё гэта напіша і кажа, давай больш такого матэрыялу, то будзем даваць. Чаму не? Да. Ну, матэрыял гатуецца складаным, гэта заняло 10 2 дні. Ну, гэта яшчэ не складана. 2 дні я тебе так скажу, 2 дні я просто выписывал факты, строил іх у храналогію, і именно вось, чтобы быў такі скелет, на які я магу вось накидывать свой гэты рассказ. А да гэта, ну, некалькі гадоў вось сачу за тэмай, там, чытаю штось, вывучаю. То есть там, ну, доўгі час такія штукі патрабуюць у падрыхтоўцы. Ну, для гэтага так і робіцца. Звычайна ж падрыхтоўка такога роліку ідзе на адпаведных каналах там каля месяц, то бок яны не часцей, чым адзін ролік на месяц робяць. Бо, ну, а як іначай? Табе ж патрэбна першае тэарэтычны матэрыял сабраць, гістарычны, ўсё скампанаваць, зрабіць сцэнар, потым зняць. Факты супадзення. Типа того. Вось. І ўсё астатняе, то бок і постпрадакшн зрабіць, потым монтаж гэты і так далей. То бок это даволі нармалёвая праца. Ну, ось якасці так. Не абы што. Добра. Хіба што ўсё, бо 5 хвілінак, 4 хвілінкі ўжо да першай гадзіны дня, тому і ў цябе канец, і я таксама. У мяне 2. А, у цябе 2 гадзіны. Так. Так, у мяне 2 гадзіны. Ну все, я сабе зрабіў цудовы стрым, каб я мог сам сябе паслухаць падчас трэніровак у мацоўні. У меня ўсё атрымалася. Мой план
план. Ёсць генеральны план, добра. Всё, да. Я лічу, што тваім падпісчыкам таксама будзе цікава гэта паслухаць, пераслухаць, таму што ну такіх відэа на беларускай мове пра іменно канцэпт і гісторыю ВДВ ну няма. Ну, пабачым, па каментарах гэта ўсё будзе бачна. Дарэчы, Я зараз разганю. дарэчы, чамусьці па гледачах пасля серады штосьці зусім ніяк, то бок і ўчора і сёння нікога не было. Тым не менш, штосьці Ты будзем гэтым... тэгі прапішы, яно як пайдзе, як завірусіцца. Я прапісваў ужо, я прапісваў. Там па пару чалавек яшчэ глядзіць пасля такой пройдзе, таму што з-за гэтага, карацей, будзем чакаць. Можа, будзе нейкая рэакцыя ў каментарах. Калі што, то будзеш сам бачыць, я табе яшчэ распавяду на наступным тыдні. Добра, дзякуй табе вялікі. Дзякуй табе за пляцоўку, да пабачэння. Да пабачэння. Для ўсіх астатніх дзякуй, што глядзелі, каментавалі ці ставілі падабайкі, падпісваліся на канал. Усім добрага настрою, бо сёння пятніца, нас ўжо чакаюць выходныя наперадзе. Канешне ж, падтрымлівайце беларусаў вольных, падтрымлівайце Украіну і усім добрага настрою і добрага дня. Да пабачэння. Сустрэнемся ўжо на наступным тыдні.